Вітаю, добрий день. Зараз до усього доберемося, я тільки починаю. Зараз ще Люцик нечто уваги потребує. Ладно. Починаємо сьогодні Алана Вейка, ну, протягуємо Алана Вейка. У нас сюжетно, у нас есть некалькі рэчаў, давайте падсумую. За сагу мы дабраліся да моманта, калі гульня сказала: давай-ка ты, карацей, зараз будзе канцоўка гульні, ты ўпэўнены, ты зараз пойдзеш у лакацыю, у якой ты не зможаш выйсці, то бок ўсё даследаванне гульні спыніцца. Вось, і я ў гэты момант вырашыў, што... Вітаю, Тэнчык. Дарэчы, Тэнчык, для цябе навіна. Пакуль я пакуль збіраюся, нешта сёння разабраны, я вельмі прачнуўся зноў позна. Вось, ледь перад стрымом. Карацей, заўтра будзе Hollow Knight, на аўторак будзе Hollow Knight, таму што нам прыйшлося перакруціць рулетку. Вось, у нядзелю, і таму у нас змянілася гульня на аўторак. І гэта выпаў Hollow Knight, я ведаю, што яська гаспадар і Тэнчык галасавалі за яго. Вось. Далей, карацей, спрабую сабраць думкі зараз цалкам. Алан Вейк, у нас за сагу мы прайшлі да моманта, калі гульня сказала такая: ну, далей будзе канцоўка гульні, і табе закрыецца даследаванне ўвогуле лакацыі. Таму, ты ўпэўнены? Я такі: не ўпэўнены. І зараз мы пойдзем за Алана Вейка і будзем праходзіць сюжэт за Алана Вейка. І хутчэй за ўсё паглядзім, як у яго будзе. Ну, у залежнасці ад таго, я, можа быць, змяню сваё меркаванне, але план такі, што будзем праходзіць за Алана Вейка вось да канца, вось пакуль можна праходзіць увогуле за яго, а потом версію за сагу. Паглядзім, як яно будзе, бо я не ўпэўнены, ну, як гульня пабудавана ў гэтым сэнсе. Ну, хутчэй за ўсё, яна мне таксама за Алана Вейка папярэдзіць, што, глядзі, зараз будзе канцоўка, калі ласка, ну, хаця за Алана Вейка так даследавання і няма, таму пытанне яшчэ, як гэта за сагу будзе выглядаць. Зараз падумала, што можна было нешта пра могілкі на аўторак знайсці, было б тэматычна. Ну, лагічна, так. Так. Давайте пачынаць. У нас якраз... Я вось што думаю, тэарэтычна, вось зараз, калі нас збіраюцца кінуць у канцоўку гульні, можна было бы зараз заняцца пошукам ланчбоксаў, палепшыць сагу трошкі, але зноў жа, я не ведаю, я не зусім для падмацавання, я таму не абіраў высокую складанасць нейкую. Я зацікаўлены канкрэтна прайсці гульню сюжэтна ў першую чаргу і не прапусціць сюжэтна нічога. Ось, мой лутагоблін мне не дазваляе гэтага поўнасцю проста так зрабіць. Дарэчы, у нас старонка манускрыпта ёсць. Есці тут. Ось яна. Зараз падумала, што... так, пра улюбёных смокамі некрамантаў. Я вось думаю, што б такога было бы тады. Нават у галоў не прыходзіць. Так... Агент Янг трымаў свой нататнік перад святлом. Яго рыштунак быў для гэта падрыхтаваны. Ён адзначыў галачкі здаволена адзначыў галачкі. Гук на іншым баку бэклот, я так разумею, што гэта машынная, ну, карацей, на паркінге. З іншага боку паркінга прымусіў яго прыпыніцца. Ён паглядзеў у цемру. Нічога. Паціснуўшы плячыма, ён падпісаў і паставіў дату ў форме. СТВС жадала, каб усё было гатова. Ну, усялякі выпадак. Янгу падабаўся асцярожны лідар. СТВС трымала іх разам, нават калі старэйшы дом ўжо быў недаступны. Старэйшы дом — гэта якраз такі падзеі, я так разумею, адбываюцца паралельна з кантролам. То бок, вось зараз падзея Алана другога Вейка — гэта супадзенне з кантролам, там што кантрол, наколькі памятаю, дату не называе ўвогуле падзеі кантрола. Якраз такі старэйшы дом — гэта іх галоўнае, ну, месца, у якім яны працуюць. І старэйшы дом, ён, ну, карацей, катаклізм у іх унутры здарыўся, вырвалася нестабільнасць. Так. Янг пачаў накіроўвацца ўнутр. Мясцовая станцыя шэрыфаў была поўнасцю забіта, але яны... ну, была не тое, каб найлепшай, але у іх хаця была машына з кавай. Янг адчуваў сябе аптымістычна. Пара-ютилитарыян ужо знаходзіцца ў турме.
Так, another clutter. Clutter... А, яшчэ адзін гук, па-за ім. Уже ў гэты момант бліжэй. Ён абярнуўся і опусціў руку на сваю гэтую, забыў. Карацей, ну, кабуру. Ось. Ён паклікаў цемру. Эта станцыя была закрыта федэральным бюро кантролю. Вам тут не дазволена быць. Раптоўна ліхтарык заміргацеў і выключыўся. Янг не мог бачыць нічога. Потым знутры станцыі пачаліся крыкі. Вось, ну гэта мы, атрымліваецца, да нападзення. Ну, як бы момант нападзення на станцыю. Мне адзначана, што тут яшчэ ёсць нейкі кантэйнер. Не ўпэўнены, дзе ён. В прынцыпе, не вельмі важна, мне так. Я думаю, мяне гульня яшчэ паганяе дасць. Ну так, тут не тое, каб штосьці важнае. Я думаю, мяне яшчэ гульня паганяе за сагу і дасць ёй рыштунак. Не тое, каб я клапаціўся за гэта. Просто... Кого? Я? Мне показывают, что тут контейнер 200, а где он? Ладно, холера зим. Давайте идти, короче, за Алана Вейка переключаемся. До речі, а где мы переключаемся-то? На станции же нема. Отрывается, на станции нема. Нам треба идти на улицу. Окей, ладно. Нам придется побегать трошки. Люди собрались глядзець на напад на станцию. Для тых, хто трошки выпаў і не ведае падзей асноўных. Сага адбівала станцию, ну, сам Алан Вейк, які вырваўся, ну, потом выбраўся ў пачатку гульні, гэта не Алан Вейк, гэта цёмная прысутнасць, містер Скрэч. І ён выбраўся у рэальны сусвет і пачаў, ну, ён спрабаваў дастаць клікер. Клікер дазваляе замацоўваць некаторыя падзеі ў рэальным сусвеце. То бок, як звычайна адбываецца, цёмная прысутнасць можа перапісваць рэальнасць і час ад часу рэдконіць яе. Калі ў яе ёсць нешта, нейкае пустое, як бы слабае месца ў гэтай гісторыі, а яно заўсёды ёсць, ну, напрыклад, вы можаце, ну, гісторыі не ведаю, там, сказали, что «О, мы забили галоўнага злодзея», і потом галоўны злодзей потом у гісторыі такой, але потым яны не знайшлі яго цела, там, ведаеце, ну, вось такое нейкія мувы можа рабіць сюжэтныя. І вось цёмная прысутнасць гэтым карыстаецца бясконца, ну, яна не настолькі абсурдна выкарыстаецца, але выкручваецца сюжэта, скажем так, заўсёды, кожны раз. І вось з-за гэтага ты як бы не можаш яе перамагчы, яна проста змяняе сюжэт, яна не змяняе сюжэт, але робіць кожны раз штосьці, што як бы і адмяняе вашыя намаганні ўсе. Дык вось што можа клікер зрабіць? Можна перапісаць гісторыю і клікерам замацаваць гэтую гісторыю. Сага збіралася вызваліць Алана Вейка. Яе план быў, яна клікерам не можа спыніць цёмную прысутнасць, таму што не можа напісаць, як клікер, карацей, ну, не можа такога напісаць. Яна не настолькі аўтар і эмоцыю не такая. А вось Алан Вейк можа напісаць аб тым, як цёмную прысутнасць яны забіваюць, і клікерам яны гэта замацоўваюць. Сага жа збіраецца зрабіць меншае. Сага збіраецца вызваліць Алана Вейка, знайсці момант, калі Алана Вейка можна вызваліць, і потым замацаваць гэта ў рэальнасці. Такім чынам, атрымліваецца, яна як бы і як мінімум зробіць адзін крок у напрамку перамогі. На Elder Kings 2 адпраўляецца 5000, дзякуй вялікі. Добра, пераключаемся за Алана Вейка. Алан Вейк не ведае пра гэты план сагі, але ў яго сваё меркаванне, і ўвогуле ў яго падзеі адбываюцца ў іншым парадку ад сагі. Зараз тое, што мы ідзем. Маё меркаванне, я магу блытаць, ну, я так і не паглядзеў запісы стрымоў, і я не ведаю, ці праўда гэта. Але для Алана Вейка, я лічу, што Алан Вейк увогуле ў яго падзеі адбываюцца ў адваротным парадку. То бок у самым пачатку гульні мы былі ў канцы яе, то бок дзе зараз сага. А зараз, чым далей мы гуляем, тым бліжэй мы да пачатку. Гэта маё меркаванне, я яго не правяраў і не ўпэўнены, але дакладна пераблытанасць ёсць падзей. Не ўпэўнены, у якім парадку гэта ўсё адбываецца. Так. Добра. За Алана Вейка мы вернемся зараз у дом. Вітаю, містер Сінкінер. І вітаю, Мегапазерскі, дарэчы. За Алана Вейка мы будем зараз якраз таки адправімся ў яго дом,
будзем далей глядзець выставу яго жонкі. І ў гэтай выставе яна якраз такі даследуе цёмнае месца. То бок, ну, там, дзе знаходзіцца зараз Алан Вейк. Паглядзім, што будзе. Жоўценькае. Ось. Задумаўся. Ладно, гэта не вельмі важна, я не думаю. Оу, это ўпершыню так. The building was condemned, closed up. Something was wrong. Something was missing. Чагосьці не I had to хапала. get inside. Дзе можна тады у Парламент Тауэр трапіць? Ну, па-першае, трэба абысці з розных бакоў будынак. Так, калі Парламент Тауэр закрыты, я нешта не чакаў, што яно будзе такая складанасць. Дагэтуль мы проста заходзілі ў Парламент Тауэр. Просто бралі і заходзілі. І ўсё. Ніякай складанасці. Што за гук? The city was not real. I was limited to the confines of the dream. Окей, ладно. Не пушать меня просто далей. Так. Ну, з Ocean View готелем было ўсё просто. Мы як бы просто вось, ну, туда на пераход отправіліся і трапілі. Ось за Парламент Тауэр я нешта не упомню. А, да, можа па рэйках, там па гэтых самых, па лінії метро можна дабрацца. Вы не сапраўдныя, ачэпіце. Так, мне падаецца, можна там. Не, нельга. Вы ўсе не сапраўдныя. За Алана Вейка падзеі, ну, як бы, у прынцыпе, і не сапраўдна. За Вейка, у прынцыпе, падзеях, ну, ўсё заблытана, але ў той жа момант нічога зараз надзвычайнага і ніякай суперблытаніны няма. Мы ведаем зараз, што ён не выбраўся, нам вядома гэта з боку Сайгі. Слухайце, а як мне... Гэта ж... Тут ёсць зачыненыя дзверы. Але зноў жа, як я іх адчыню, калі ў мяне няма чым адчыняць іх? Вы ўсе не сапраўдныя. Зачапіце. О, блин! Не чакаў. А гэта не сапраўдны быў. Не пераканаў, так, моцу пераканаўча не хапіла. Так, я не разумею. Там месца, бачыце, вось тое, так, жоўтенькія ліхтарыкі. Там туды, падаецца, можна трапіць. Только я не разумею, як. Дарэчы, а што ў Алана Вейка ёсць? Давайте паглядзім, можа ў яго падказка ёсць, ну, там, гісторыі. Што ён увогуле начытаў там? Так, блин, не тое. Як? Ну, я жадаю наблизіць. Гуня. Вось я магу... Вось яно. Так набліжаецца. Частка 3. Узнік. Па-за межамі часу. Моя статуя ў плазе змянілася на... Эллі, з Парламент Тауэр была закрыта. Атрымаць уваход у Парламент Тауэр. Гэта Сага яго павінна адчыніць. То бок, Алан Вейк зараз якраз такі... Атрымліваецца, мы нагналі. Я якраз такі праходзіў так, як гульня і планавала. Гэта і ёсць... Ну, у мяне няма магчымасці прасунуцца далей. Я не могу трапіць унутр. Таму, можа быць, гульня мне і выкінула мяне за Сагу праходзіць, таму што, ну, там тады вельмі раптоўна нечакана мяне гульня адправіла за Сагу гуляць, і гэта вось за гэтага. За таго, што Алан Вейк уже не можа прасоўвацца далей у сваёй гісторыі.
Так, а ти поклав туди ліхтар свій. Так, поклав. До речі, яще, що цікаво, виглядає так, быццам би Alan Wake зараз собі поклав, ось, ну, зараз відбулася подія, що він поклав сам собі ліхтарик, який дозволить йому потім в частку гульні користатися. Ось, ну, гэты момент увогуле для мяне самы дзіўны быў. І пераканаў, што ён не справді так. Так, а дзед? Які дзед дакладна? Пра якога дзеда гаворка? Калі пра байкераў гэтых, ну, не байкераў, як яны, божухна, сыны Асгарда, з імі мы ў папярэдні раз размаўлялі, нават паза папярэдні стрым быў. Гэта быў гэты самы, у Вальгале. Альбо я нешта зараз прапускаю. Бо мне гульня кажа, вось, ну, бяры ды праходзь за сагу. Ну, злева знизу, подсказка. Атрымаю уваход у Parliament Tower. Працягне гісторыю сагі. Запісаў тут па радыё, ёсць тэлевізор. Ну, в прынцыпе, гэта ўсё не вельмі важна, то, што я сабраў і так. Хоць ты назваў стрыма мяне, я думаў зараз за Алана Вейка будзем праходзіць яшчэ стрым 2, пакуль не находзім сагу, і потым толькі працягнем. Так. Тады. Ідзем зноў у паліцейскі ўчастак. Давайте пакуль не паліцейскі ўчастак, а апошні... Might have been a mistake to come here. I don't think much. Напужаў вас, выбачце. Прыгоженька. Хуценька збегаю ў парк, бо я ў папярэдні там раз пазл не вырашыў, але гэта было на заходзе сонца, і там некаторы пазл, ну, гэты пазл трошкі складаней вырашаць, да? Don't like all this chaos right before Deerfest. Maybe I should just stay here for the night. Make sure no harm. У кавярню, падаецца, мы не забегалі даўно, так? Ну, в прынцыпе, тут ні халеры няма. I really like the diner at night. It's so quiet. Добра. Вось тут у нас не вырашыўся пазл. Калі ў мяне свежых ідэй зараз не з'явіцца, то мы просто нават не пабяжым да замка і не будзем замок кранаць. Ну, в прынцыпе, не, гэта ўсё тое ж самае, і тут не будзе такога, што будзе яшчэ дадатковыя сімвалы якія-небудзь, так? Халера з ім, давайте заб'ем. Я не разумею, я яго ўжо вырашыў, мне падавалася, я гэтыя знакі ў розных, ва ўсіх камбінацыях перабраў. Ні халера яно не вырашылася ў мяне. Ну ладно, не ва ўсіх камбінацыях. Можна было б рэальна перабраць проста ўсе камбінацыі гэтых трох сімваляў, але я тады не разумею пазл. Я ж, блин, спаць потым не змагу. Давайте. Не. Ёсць такая штука, што там два сімваля можна па-рознаму прачытаць. Ну, у залежнасці ад таго, дзе ты стаіш, і як яно апісана ў дзённіку, так? І адзін з іх можа быць падманкай. З гэтым усё проста, так. Два трохкутніка ўверх. Гэта два трохкутніка ў бакі, хутчэй за ўсё. Ну, вось, з гэтай кропкі гэта было бы лагічна. А вось з гэтым у дзённіку напісана, што ён сядзеў на лаўцы тут і намаляваў. І то бок з яго боку гэта павінна быць два трохкутніка ўніз. Там атрымліваецца, ну, вось яны тры розных сімваля, і іх у розных камбінацыях патрэбна перабраць. Зараз буду просто перабіраць іх, таму што інакш. Брамку зачыніць можна. I'm still seeing spots from those lights. What the heck was that about? Яны бачылі, як я змагаўся з гэтым самым, з цёмнай прысутнасцю, і абмяркоўваюць гэта. Там паўгорада сабралося. Так.
Ну, ось яно, уверх, униз і боковины, так? Давайте тады покидаем так, тут заменяем их местами. Тут не то, каб шмат комбінацый насамрэч. Так, добра. Тады спрабуем вось гэты бакавіны, потым уніз, потым уверх. Не атрымалася. Значыць, тут уверх, тут уніз. Не атрымалася. Тады вось гэтыя уніз ідуць, потым уверх і потым бакавіны. Не атрымалася. Спрабуем бакавіны. Не атрымалася. Я не разумею. Ну, просто не разумею тады гэты пазл. Можна яшчэ замяніць гэты самы, вось гэты сімбаль на вертыкальны. Таксама не працуе. Парадак я выконваў той, які быў у... Гэта парадак працы, так? І спачатку была тэлевізійная халера. Пачакайце. Люцик навучыўся прафесійна адчыняць рондаль і ну яго там крышка ёсць і вось эту крышку накрылку ён бярэ просто і здымае ўжо просто прафесійна зубамі ніжнімі пачапляе, она такая яшчэ гумовая па баках і адчыняе, правярае кожны раз рондаль, калі ён стаіць на кухні. Просто без проблем уже. Его літаральна секунд 10 і ён уже пайшоў праверыць просто рондаль. Што там у рондалі у вас? Так, вось... не, пачакайце-ка, я зразумеў, я прыдурак, я не той сімбалі выкарыстоўваў, гэта не тыя сімбалі. Два трохкутніка, вось такіх уверх, але яны па баках. Ну, для яго ж стаіць. Так, так. Я зразумеў, чым моя праблема была. Так. Сабакі выкапваюць, так, гэта не тое. Потым у бакавіны я зразумеў, чым моя праблема была. Вось. Я не той сімбаль, я запомніў два трохкутніка ўверх, але не запомніў, як яны насамрэч выглядаюць. Там яны не просто два адзін за аднім вертыкальна, а наадварот яны па баках стаяць. Так, монстры жывуць сярод дрэваў. Я вельмі ступіў папярэдні раз. Это была вельмі відавочная памылка. Ну, зноў жа, у мяне ёсць апраўданне, я вельмі актыўна трындзеў у чаце, да. Ні халеры не запамінаў. Так, тады атрымліваецца, за сагу у нас. Зброя нармальна ў яе. І у яе з гэтым не вельмі заўсёды, ніколі асабіста праблемы не было. Пачынаем тады за яе гісторыю далей. План, нагадаю, калі за сагу нам прыйдзецца, нам патрэбна вызваліць Алана Вейка і зафіксаваць гэтую падзею. То бок, калі Алан Вейк будзе выбіраць, яна выкарыстаю клікер, каб Алана Вейка выцягнуць далей. Ну, альбо нешта такое, карацей. Таму што клікеры, ну, тут усё трошкі працуе як у Мары і па логіцы Мары, і гэта можа быць дзіўнае дзеянне нейкае для таго, каб проста яго зафіксаваць і палічыць, што Алан Вейк выбраўся. Можа быць у той момант, калі яна будзе размаўляць з ім. Вось людзі ў такіх выпадках заўсёды кажа, чаму мне не сказалі. Не, я наадварот баюся, што вы мне будзеце падказваць пачнеце, таму што калі мне рэальна патрэбна дапамога, я пытаю дапамогі, як бы праблема няма. Ready to go? Вось. Ну вось калі рэальна я такі лічу, блін, я не здольны гэта зрабіць. Вось. Асабісце, калі гэта абавязкова для сюжэта, я не разумею чагосьці. Ну такое не той, каб часта бывае, але час часу дапамога патрэбна. Так, захоўваемся, вось. Вяртанне 6. Глядзіце, у Алана Вейка, я зразумеў, мне падаецца, вось гэтыя нумар часткі, хутчэй за ўсё будзе адпаведны. Магчыма, будзе адпаведны, таму што у нас мы зараз на вяртанні 6, то бок гэта 6-я частка, і гэта містер Скрэч. А у Алана Вейка ініцыяцыя 8. Мы ў двух розных кнігах, каб вы разумелі, як бы, ну, гульня расказвае пра дзве... Алан Вейк напісаў дзве кнігі, ініцыяцыю і вяртанне. І ініцыяцыя гэта яго гісторыя, якая павінна адбыцца да вяртання. І вось вяртанне зараз уплывае на ініцыяцыю. І вось мы павінны якраз такі прайсці
Оп, I'm ready to перезаписали. head to Cauldron Lake now. Let's get the plan started. Okay, here we go. We'll be there for you. What do you need from us? I'll head to Cauldron Lake with the clicker. Scratch will try to get you, Anderson. You'll need backup. I can tell there's no talking you out of coming, Casey. Estevez, is there a way to get that light array to the lake? Oh, I've got you covered, so good news there. And we'll bring our mobile containment unit. It's specially built for entities like Scratch. And this work of art, Anderson. What's the plan for that? I'll make some calls on the way. Just meet me at Cauldron Lake. Угу. Добре. Тронимося в Cauldron Lake. Виконати ритуал. Tor, I need the old gods of Asgard. I need a very special song. Hell yeah! Чудово. Tour bus is already loaded, and we said our goodbyes. Ready to hit the road, just like the old times, baby. You saw this coming, huh? Of course. I need a song about Alan Wake. About bringing him out of the dark place. A rider, a lake of darkness, bringing him into the light. It writes itself. They've still got it. Діди, короче, напишуть песню і зладять песню нам гуртком своим старыми богами Асгарда и сыграют где-то на березе. Сторонка. А что ты, сторонка, тут робишь? Это я не зауважив весь этот час? Культ знаходить клікер. Так. Ну, гэта старая сторонка. Пасля таго, як яны атрымалі дакументы бюро кантролю, Ілма Каскелла ведаў, што супраць чаго яму прыйшлося выйсці. Ён прыдумаў культ. Ён і армія Яко збіраліся змагацца са сраным хорарам, які водзіцца ў возеры. І план прывёў гэтых федэралаў у іх бункер каля возера ў цемры. Людзі звонку маглі толькі ўсяму нашкодзіць. Каскела сабатыравалі працу FBC, ну, бюро кантролю. Ну, станцыі назірання FBC і так. І змянілі яе, каб яна паведаміла FBC, калі нешта адбудзецца ў возеры. Адзін раз, месяц пазней, калі гэтая сігналізацыя спрацавала, яны прыехалі да возера, гатовыя, каб змагацца, але ў гэты раз яны не знайшлі ніякіх пачвар. Штосьці іншае было выкінута на берег. Пераключальнік. Яны бы прачыталі, як Вейка спыніў ягер з ім у выкраных яны прачыталі, як Вейк спыніў ягера, выкарыстоўваючы яго у выкраных файлах. З гэтага моманту, калі культ лавіў кагосьці, каго забралі цені, яны выразалі сэрца монстра, усоўвалі клікер у дзюрку і пераключалі яго. То бок у культа быў клікер, яны літаральна проста паўтаралі тое ж самае, што рабіў Алан Вейк у дапаўненні да першай часткі. Проста я дапаўненне зноў жа не гуляў, але я так разумею, што яны проста паўтаралі гэты рытуал раз за разам, каб спыняць гэтых, ну, вярнуўшыхся ад таго, каб яны не вярталіся насамрэч. У гэтым іх і была ідэя. Так, добра. Тут засталося мне яшчэ што-небудзь? Там есть дзіўныя зачыненыя дзверы. Ну, в прынцыпе, я як бы разведаў, я не ведаю, можна пыласосіць яшчэ апошнія кавалкі нейкія гульні, але мы ўжо ў канец гульні адправімся. Pick up. David, please pick up. David, David! It's me. Where have you... stop. For once, you need to listen. You left me. You took my daughter away from me. Then you let her... She's dead because of you. And I don't ever
want to hear your voice again. Stop calling me. David! Jesus Christ. It's getting worse. It's spreading. I'm running out of time. История по краху захоплює все більше і більше, ну, замацовується, скажімо так, історію, у якої її дочка померла. В принципі, гэта, ну, для тих, хто не ведае, гэта амаль асноўны матыватар, не, самы асноўны, можа, матыватар для сагі, каб змагацца з цёмнай прысутнасцю, таму што Алан упісаў сагу ў гісторыю і зрабіў яе галоўнай гераіняй. Яна гэтага не пытала, але зараз адзіны выхад для яе гэта перамагчы цёмную прысутнасць, каб увогуле выправіць сітуацыю. Так, мы каля Колдран Лейк, нашай мэты. У нас ёсць вершы. Тут ёсць вершы, якія я не рабіў. Я не ведаю, мне гульня дазволіць, як бы зараз парабіць трошкі вершыкі гэтыя. Так. А мэта ў яе будзе... Дарэчы, а справу я магу яшчэ нешта тут дадаць у справу? Не асталося? Культ дрэва, нам вядома. Так. Вось яны выкарыстоўвалі сэнс рытуала іх быў. Яны выконвалі яго. Мэта была забіць забраных. Далей. Гісторыя у нас. Гэта кавалка у нас да халеры, але мы ўсё яшчэ не можам імі карыстацца. Ладно. Хованкі культа. І гэта у нас у Брайтфолз апошняя. Так. У Колдран Лейк мы менш за ўсё глядзелі, у Квотрі мы пропусцілі 3 яшчэ. А хто пісаў пра смерць дачкі? Алан ці Скрэч? Мне падаецца, Алан у пэўны момант становіцца... Ну, як бы... Алан сказаў, што ён упісаў яе як герою ў гісторыю. Сага ўспрымае тое, што гэта Алан, ну, як бы Алан упісаў яе. Але Алан сцвярджае, з яго пункту гледжання, ну, мы не ведаем дакладна, таму што гэты момант як бы просто, ну, трошки прыкрываецца для нас. Тым больш, што Алан у гэты момант наслаиваецца на Скрэча, ну, увогуле, дзве істоты, як існуюць. Вось, і ў выніку я не магу табе адказаць, таму што там ёсць, скажем так, ёсць Скрэч, які цемра, так? Ну, вось по тыпу цемра. Але на мой погляд, ёсць Алан Вейк, карацей, і ёсць Алан Вейк, які зацірае, ну, радкі. Я не магу паверыць у тое, што, ну, ёсць... Мы калі пабачылі... Я ўсё яшчэ не магу адмовіцца ад сваёй версіі, ад таго, што Алан Вейк ёсць містер Скрэч, але я зараз упэўнены, што ёсць цёмная прысутнасць як цёмная прысутнасць. То бок тое, што выбралася, гэта дакладна ўсё ж такі монстр, а не проста сам Алан Вейк. У пэўны момант мяне гульня амаль упэўніла ў тым, што не існуе ніякага містера Скрэча, ёсць толькі Алан Вейк. Ось. Але ўсё ж такі ёсць пачвара, цемра, якая гоніцца за клікерам, і пытанне яшчэ, чаму яна гоніцца за ім, таму што, ну, і, в прынцыпе, замацоўваць гісторыю для цемры было бы карысна, можа быць, таму. Так, мы зараз можам трапіць у закрытую тэрыторыю. Так, я чую верталёт. Это FBC? Я на узбережжі поставить світло. Блін. Так. Гэта частка, у якую мы не маглі трапіць дагэтуль. Вось гэтая тэрыторыя. І яна, я так разумею, увогуле дадатковая, але давайте яе ўжо, раз такая справа, агледзім. Я так разумею, яна ніколі не была важнай для гісторыі. То бок, яе можна было проста прапусціць увесь гэты час. Я спадзяваўся, што мяне гульня верне сюды, і у мяне быў момант, калі я такі думаў, можа быць, сюды завесці, але
Толькі калі мяне гісторыя сюды адправіць. Ну, вось захаванне ёсць. Можна переключыцца, рэальнасць уже переключаць нельга. О, сторонка. Далёка. Вось. Я ўсё яшчэ думаю над тваім пытаннем, Марыкана, і я думаю, што пакуль рана, ну, прамога адказа няма. Але я думаю, ўсё ж такі, гэта Alan Wake, адзін з двух. Той, які пісаў, альбо той, які заціраў. Вось такая, карацей, мой адказ будзе, але я не ўпэўнены ў ім. Зусім не ўпэўнены. Cauldron Lake. Што там? Што там? Жывёлы спрабавалі трымацца як мага далей ад узбярэжжа. Быццам бы спрабавалі пазбегнуць чагосьці небачнага. Паглыбленага драпежніка, які чакае ўнізе пад паверхняй, цёмнай паверхняй. Яны ніколі не пілі ваду з возера. Птушкі аблеталі навокал яго, ніколі праз возера. Цембра сачылася з Cauldron Lake. Так. Зазірнуўшы у цёмную люстэрка возера, ты пабачыш усё навокал сабе, і ты зразумееш, што яно ўжо выбралася. Ужо было там, дзе ты знаходзішся. Гэта ўжо было занадта позна. Гэта выпраўленая частка, то бок якраз такі там было нешта, яно было выпраўлена якраз такі Аланом Вейкам, альбо містером Скрэчам, там пытанне. Ось. Cauldron Lake раней было поўна людзей, цудоўныя лясы, прыгожыя краявіды і гэта самае, як это, сцежкі для падарожнікаў. Так. Потым дзяржава паставіла тут плот, каб атрымаць людзей звонку. Вулканічныя газы, сказалі яны. Яны не жадалі, каб хто-небудзь ведаў праўду. Возера не было зусім не было возерам. Цёмная вада гэта маска, каб схаваць штосьці галоднае і бяздоннае. Галодны і бяздонны акіян пад ёй. Плот не мог змяніць патоп, які набліжаўся. Нішто не магло. Вяртанне кашмару, падняцце з цемры з глыбіні. Ну, карацей, вось оно. Тое, што можна было увогуле прачытаць, так разумею, значна раней. Оп, хованка. Што тут у нас? Дрэва нумар 2, бла-бла-бла. Не разумею. 3 і 2. 3 штосьці 2. Давайте паспрабуем так. Я паспрабую 4... пачакайце, ключа няма. Дрэва. Прайсці праз браму. Быццам бы там пячора яшчэ не... Масток, потым хатка ведьмы, я так разумею. Там нейкі быццам бы труп чагосьці і... дрэва. Блін. А мне можа, слухайце, можа я гэта ключ здабыў ужо. Так. Кофе Голд. Я мог вельмі даўно здабыць гэта, не? Не, гэта дакладна не яно. Это не яно. Это не яно. Я просто на усякі выпадак уже пробую іх. Не. У мяне няма такого. Добра. Што яшчэ тут магу даследаваць? Тут не той каб шмат, насамрэч. Ну, тут не такое вось. Тут вершык павінен быць. Вось што я дакладна ведаю. Дзесьці тут павінен быць верш. Таму што я памятаю яго ў назадках яшчэ ў самым пачатку гульні. Ну, вось, калі мы ўпершыню на Cauldron Lake адпраўляемся і выплываем, калі адыходзіць вада. Но мы там прачыталі назадку аб тым, што тут дзесьці ёсць вершык. Ага, зачынена з іншага боку. Лагічна было бы, дарэчы, калі б тут аленька быў. Бо мне толькі адзін аленька застаўся. Мне шкада трошки будзе, блин, не зрабіць гэтага ўсё ж такі. Аленьку? Калі ласка. Мне алень патрэбна. Людзі. Пачакайце, там яшчэ нейкая нататка. Яго валасы ўжо не былі такімі, як я іх памятаю. Так, это
Ты зноў вярнуўся і так я вярнуўся. Не, пачакайце-ка, гэта недазумение. Гэта гучыць як з фільма Томаса Зейна. Увогуле радкі там было па тыпу пра вяртанне. Каго ж яна там у фільме вяртала? Ну, мне падаецца, она Алана Вейка вяртала, толькі фінскага Алана Вейка. Ну, то бок Томаса Зейна. Усё заблытана ў гэтай гісторыі. Гэта вельмі складана тлумачыць таму, хто не сачыў увогуле па тыпу канцэпты мясцовай гісторыі. У нас ёсць па тыпу Алан Вейк як карацей ён мае быццам бы 3 адлюстравання сваіх і ён гэта не ясна, не вельмі зразумела, што з'яўляецца адлюстраваннем чаго. О, пачакайце-ка, гэта што ў нас? Дзень першы. Нейкая дзіўная жывёла паспрабавала прабіцца ў наш клубны дом. Это было вельмі жудасна, так. Бла-бла-бла. Макс знік у лесе. Калі ласка, беражыцеся ведьма. І гульня, у якой яны павінны паляваць на ведьму і хавацца ад яе. А што, няўжо няма вершыка тут? Да ну ладно. І аленькі не будзе, так? Блін, у мяне апошні аленька ў гульне застаўся. Шкада. Я ожидаю. Так. Ну і яшчэ тут паказваецца чамусьці, што там быццам бы далей можна прайсці, але я не бачу ніякай магчымасці там прайсці. Алан Вейк як па-азерскі. Так, атрымліваецца, у нас персанажы, у нас ёсць Алан Вейк, які пісьменнік і ў цёмным месцы. У нас ёсць Алан Вейк, які праекцыя Алана Вейка ў рэальны сусвет, альбо не ў рэальны сусвет, а такое ў оверлап, альбо нешта такое. Ну, карацей, Алан Вейк, які праецыруе сябе. Таму што Алан Вейк не пакідаў пакоя пісьменніка ўсё яшчэ. Ён закрасваў у пакоі пісьменніка. І вось кожны раз, калі мы дзесьці падарожнічаем, гэта мы з Алана Вейка за яго праекцыю гуляем. То бок, вось дзе версія Алана Вейка. Потым ёсць Алан Вейк фінскі, які быў у гісторыі ў кіно Томаса Зейна. Ёсць Алан Вейк, які адыгрывае Сэма, не Сэма, як оно, Алекса Кейсі. Алекс Кейсі гэта Макс Пейн, карацей. Алан Вейк Макс Пейн у нас ёсць, калі яго адыгрывае? That must be Tornodin. Maybe I should check in. Я чую іх. Kiddo, we're almost at the gig, and Odin's run over 4 minions of darkness. The boss is our hammer. One carving with one hand. I need you to meet me at the shore. Дзяды. О, поехали. Давайте нагоним дедов. Killer chorus. Come Дзяды. save your soul. Awake new and whole. By name I will summon him. Da-da-da-da. Як мінімум, дедам весело. Potion summoning. Bro, tree, tree. What tree? There's no tree in the song. Окей. Put the tree in the middle of the road. We're not on a road. Drive Я чую, як carefully, дерево упало. Grandpa. Я не їду далей. Metal, bro. Metal to the metal. Very rock and roll way to drive. Ну, так, їх трошки машина подрозвалилася. Цікаво, що там доїде у этой машини. За древо. Блін, там усьому кобзда, мені подається. Так, вони тут проїхали. Давайте за ими. Так, і перелічэнне увогуле варыянтаў Алана Вейка рабіў. Так, ёсць варыянт Алекс Кейсі. Ёсць яшчэ Алекс Кейсі, які напісаны Аланом Вейкам. Ёсць Алекс Кейсі, агент ФБР. Ну, гэта мы зараз... Мне падаецца, гэта, дарэчы, ўсё... не, пачакайце, гэта не... Вось Алекс Кейсі, дарэчы, далей ужо я забіраюся на зону персонажа Алекса Кейсі. Яго мноства варыянтаў, так? Ёсць яшчэ Алекс... Алан Вейк, Том Зейн. Ён быў у кіно, то бок... Том Зейн адыгрываў
Алана Вейка, і гэта не зусім як бы Алан Вейк, больш Том Зейн, і зараз мы перабіраемся ў штуку, у якой я не ўпэўнены. О, я бачу ворага. Все зараз. Оп, я бачу, там яшчэ хтосьці паехаў. Мы, дарэчы, дзе мы ўжо вось тут? А я змагу выбрацца тут далей неяк? Не, хутчэй за ўсё не змагу. Лепей, каб мяне вораг не заўважыў. Альбо я змагу абысці там. Хутчэй за ўсё змагу абысці. Так, ад гэтага пазбавіліся. Далей я іду на тэрыторыю Томаса Зейна, і пытанне. Томас Зейн, хутчэй за ўсё, быў, ну, пісьменнікам. Ну, калі ўсё ж такі складваць гісторыю далей. Томас Зейн быў пісьменнікам, які прыбыў сюды раней. Але ён быў не пісьменнікам, ён быў рэжысёрам. І ён прыдумаў паэта, то бок пісьменніка, які потым зрабіў Алана Вейка, альбо, ну, далей ўжо ўсё, вось тут заблытваецца ўсё. Ёсць Томас Зейн, які намаляваў... Так, а дзе гэты чел? Восемь. Толькі адна? Не, толькі адну вернули. Што мне па месцу ўвогуле ў інвентары? У прынцыпе, няблага. Я магу нешта на хуткам доступе яшчэ скарыстаць? Не, не вельмі. Давайте гэтай пакарыстаемся з рыбай. The lights in the containment cell are good to go, Anderson. Great. A touring note in there yet? The two golden oldies, oh, they're here. And they bought moonshine. I love them already. They're a lot. You wanted to know what art we would use? Well, that's them. I'll be there soon. До речі, я літаральна випадково дійшов до вершика. Я не упевнений, що вершик я зараз можу уволі виконати, але давайте вже. Маті Крумкач сядіть у її гніздовище, аховує своїх діток, робить... Так, гніздо маті, ось. Оборонить її дом від почвари, який йде поїсти. Але тільки герой може розділити їх. Так, тоді монстр. Додому і герой. Keep Так? trying. Не то. Тоді давайте монстра ось сюди. І герой. Nope. Атрымліваецца тады. Яна дом, маці у доме. Герой. Doesn't make sense. Пачакайце-ка, не, мне не гэтая маці патрэбна. Мне патрэбна, а яно з вялікай што напісана? Кроу. Не маці, важнае слова, а якраз такі Крумкач. Тады вось так і вось так, напрыклад. Nah. Не? Вось так і вось так. Doesn't look right. Тады ты ідзеш, монстр ідзеш у дом, а герой пільнуе. Не тое? Герой на сэрцыка. No. Што яшчэ можа быць? Монстр жадае паесці. Не, давайте тады. Маці у доме. О, не тое. Крумкач. Крумкач у доме. Монстр на детках. І герой That's not right. на... Не, да ладно. Think, Saga. Я не разумею, куды герой павінен стаяць. Ну, куды яго патрэбна паставіць. Тут як бы ўсё ёсць. У мяне дакладна ёсць то, што мне патрэбна. Ну, тут ёсць правільныя фігуркі. Хоць сваіх дзетак. Ну, не, ну, добра, маці павінна быць. Вось, Крумкач павінен быць тут. Ось сюды. Так. Абараніць яе ад пачвары, якая ідзе паесць. А што пачвара? Ну, пачвара тады адзіны застаецца, гэта... Чакай, не то. Монстр, ось. Монстр вось тут павінен быць. І...
А, не, герой усё. Герой докладно тут О. повинен бути. Питання тільки зараз, куди... No. Наоборот, героя зараз веду на 100%, остатні не уповнені. Монстр. Сюди. Nah. Може все ж таки маті повинна бути. Блін. Doesn't look right. Да і повинно ж працювати. That's not right. Тут просто не вельми зрозуміло конкретно момент. Розказується, перший рядок про маті Крумкача. Там деды Берег разнесут. Тык, у меня пазл, я не могу, у меня важная штука. Маті Крумкач сидить у яе гнязде. А гняздо гэта могуць быць вось гэта, альбо як дом, так? Сэрца гэта герой, тут увогуле без пытанняў зараз. Ну, я зараз зразумеў, што там у радку пра героя і сэрца яго ёсць. Там атрымліваецца маці, і тут ёсць маці і Крумкач, як бы. І там, але Крумкач з вялікай літары, таму я бяру фігурку Крумкача на дзетак, так? У сваім гняздзе. Ахоўвае сваіх дзетак, робіць што толькі можа, каб бараніць дом ад звера, які ідзе. Keep trying. Што атрымліваецца? Можа гняздо ўвогуле гэта? Nope. Ugh. Ага. І што? Монстр, якраз таки, там просто радок ад монстра, які ідзе на гэта самае, на тое, каб паесці, так? Пачвара. Пачвара, ну, калі на дзетках тады пачвара. А маці тады куды? Ну, ось гэта. Doesn't make sense. В сэнсе не маю сэнсу, усё мае сэнсу. Think, Saga. Блін, я здаюся. Нахрен гэта. Тады ў мяне не хапала лялек, каб гэта вось скончыць, а зараз у мяне мазгоў не хапае. Так, давайте захаванне. Прызыў. Сёмая частка вяртання. Ой-ой. Так, пакуль яны бераг там разносіць, трэба да іх ісці. Я абыйду тады вось тут. Там кантэйнер ёсць, два зачыненых. І тут я, в прынцыпе, на бераг і выйду, дарэчы. Так, ты можна цябе шрубоўкай. Оп. Шрубоўка жа. Я паглядзеў, карацей, у слова адвёртка ёсць варыянтаў 6 дзесьці. Карацей, каб вы разумелі. Ад папулярных да непапулярных. Так, зброю мне не давали. О, дробовик можно зараз перезарядить. Так, этих ворогов тут разобрались, у меня литерально мне шлях отчинили. Что я могу яшчэ прыглядзець? Тут ёсць адзін яшчэ верш, але зноў жа гэтыя вершы мне дадуць яшчэ адзін гэты, як яны называюцца, карацей, з галавы улецела слова. Гэтыя вершы мне дадуць у першую чаргу чармы каралі, і якія мне не вельмі патрэбны, шчыра. Ну, ўжо зараз у канцы гульні я не вельмі бачу сэнсу ад іх. Мне кажется, дам рады. О, яны распяваюцца ўжо. О, блин. Блин. Радзяўбаў ліхтара. Не чакаў я цябе тут. Рейтинг популярности слов про штуку, якою можна укрутити шуруби, так. До речі, краєвідік. О, в озеро розповсюдилося як. Так, это я правильно разумею? Не, оно не розповсюдилося, оно такого уровня, якое повинно бути. Не подалося. Я думал, что там еще ниже можно спуститься буде. На Hollow Knight отправляется еще 100. Hollow Knight у нас як бы уже... Какая-то штука. Давайте вот так зробимо.
А, гэта плывун. Халера. Плаваюча пачвара. Давай, я бачу цябе. Дзеды распіваюся на возе. I'm getting no bounce out here. Блін. Блін, холера. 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 Бляха. А? Пачвара. Як жа балюча было зараз, а? І зараз у мяне два варыянты. Альбо палячыцца тым, што ў мяне ёсць, альбо дабрацца да святла, і мне ўжо, ў прынцыпе, падлечаць, і тады ўжо толькі... На Нір Аўтомат адпраўляецца 1000. Дзякуй, вялікі. Нагадваю, заўтра будзем гуляць у Нір Аўтомат. У Hollow Knight, і ў сераду-чацвер мы будзем дапраходзіць Алана Вейка актыўненька. Калі яго дапрайдзем, будзем ужо вырашаць, я не вельмі ўпэўнены. У нас столькі ўсяго павыходзіла. Ремастер Обливиана. А чаму ранее апынулася гэта Clair Obscur, якую мы ў нядзелю пагулялі. Што у нас яшчэ? Blueprint, які я жадаю з вами пагуляць, бо яго, мне падаецца, ніхто не стрыміць, акрамя мяне. Ну, я нават не стрымлю яго. Вось. Я, можа быць, не бачыў проста. Такое магчыма. Я не той, каб шмат зараз сачыў, хто што стрыміць. Але гэта літаральна гульня для мяне. Вось. І хочацца яе патыркаць трохі. Як мінімум да таго моманту, пакуль мяне не дакучыць. А ось, вельмі крутая штука. О, глядзіце, размясціліся дзеды. I threw 'em out. Times are not rock and roll. Yeah, they are. I'm here! I'm here! Let's get ready! Дзяды. Anderson, we've set up control center up here overlooking the area. Anderson, I can drop more gear down for you if you're running low. I'll use the lights to hit the Taken when they come. Light them up for you. Так. Bad news is we were in a hurry. The power supply is spotty. Your partner here will try to keep it running. But I'm not a damn mechanic. I wish your tech guy was here, Kieran. А мне яшчэ... О, вось. Вось тут можна. Мне спатрэбіцца рыштунак. Так. Ну, в прынцыпе, зараз дастаткова. At maximum volume. А захавацца нельга, так? Кавы ты не прынёс? Макс Пейн, каву бы прынёс. Так, давайте ў свае думкі зараз хутенька залезем яшчэ. Ну так, я не бачу тут захавання. Захаванне там было, і ўсё. Больше не. Я ведаю, дайце думкі свае хутенька разбярэм. То, што можам. Ланчбокс Алекса Кейсі. На тэрыторыі Колдрон Лейк. Так, не ўсё яшчэ. Гісторыя. Гэта ўсё яшчэ нам на познее, блин. Калі на пазней ўжо. Клікер. А, вось он, Колдрон Лейк. Закрыты. Torn Odin's song is our best bet of getting Wake out of the dark place. Scratch will come for us. We need to be ready to protect them. Угу. Ну, в прынцыпе, ўсё атрымліваецца. Я больш ні халеры тут не зраблю. Кот, што ты там робіш? Дайце-ка момент.
Кот гумочку скрав і сховався у ванні. Ну, як сховався, був закритий у ванні у пиніку. Ладно, так, добре. Дяди, поїхали. Grandpa, you signal me when the song is done, and I'll use the clicker to bring Wake back. Hit it! Давайте, співайте. Hello, Colgan Lake. Great to see so many federal agents here tonight. Prepare to experience a soul-searing, mind-frying act of black magic and sorcery. This song goes out to our favorite tortured writer. Let these sweet tunes guide you out of the darkness. It's called Dark Ocean Summoning. Что, ужаемся? Давайте, деды, блин, что за холера? Оп, поехали. Вы там фейерверки приперли? A whole lot of paranatural crimes happening right now. It's fucking awesome. I want a t-shirt. О, хвали пошли. Они из воды выберутся? Incoming, Anderson. Вот они. I'll blast him with the light. Ау. I'll get him into the light. I got him for you, Anderson. Окей. Не так-то просто буде гэта. У мяне, ну, рэальна яна не вельмі прамацаваная. Пакуль яны яшчэ напіваюць там хуценька, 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 паляпшэнне ў мяне ёсць яшчэ. Давайте вось на гэт. На дробавік. A whole lot of paranatural crimes happening Я right now. ведаю. But it's fucking awesome. I want Давайте a вось t-shirt. гэта. Пофіг. Да пофіг, пофіг, пофіг. На рты ухопіць. Выбираемся своей розуму. Ау. Давай світло. I have him in the light. Anderson on the right. Taken on the way. Ау. I'll blast him with the light. Да я ж ухилюся. А. Так. Перезарядка. Давай, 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 давай. Anderson, trouble on the way.
Це ж треба було новий. Anderson on the left. Начепитися. Дайте-ка момент, у мене чатка зникла, походить активно. Зараз буде ух. О-о, я поставився. Вельми бачно. Ау, я ж... Ну... Літерально так добре шло, а? Ну, Галон Трабл, нас боронить більш за усіх потрібно. A whole lot of paranatural crimes happening right now. Ну, шире я ще і підмацований, як херня. І я скажу, сага доволі слабовата у порівнянні з Аланом Вейком. То бок у поліпшенні у те, які є, вони не настільки поліпшають життя, як у Алана Вейка. У Алан Вейк доволі моцно, ну, підмацовується. I got him for you, Anderson. Да блін, зараз... Давайте зараз можна вже фейлить. Забивайте мене одразу. Давай, забивай. They're coming. Оу. Тому що я апошнього оленьку не знайшов. Ось, до речі, коли ведаєте, хто ведає, що дає апошня оленька? Бо, блін, я пойду гуглить після гульні 100%. Бо я вже не тримаю його. Show's drawing a crowd. Taking incoming, Anderson. Так, кого ви першого посвітлите? В углі там чела. Anderson, heads up. Ди, курки у вас усандалить потрібно. I'll get him into the light. Да ти помреш чи ні? Anderson on the left. More taken on the way. Ди, курки у вас? Anderson, trouble on the way. Anderson, I dropped gear for you. Перезарядка, не-не-не, только не зараз. Ау. Так. Перезарядка на усё. Ми літерально пусті вже. Світло, мені потрібно світло. Більше світла. Світло. Ау. Будь ласка, не забивайте мене зараз. I have him in the light.
А! Бля. Не. Не-не-не. Отшапитесь. Ну сколько вас тут? Жесть. I got him for you, Anderson. Жесть. Мы лишь нема шансу надо перезаряжаться. Got a delivery for you, Anderson. А. Anderson, they're trying to stop the song. Неужо? The power of rock and roll. Кто там? Оверламп починився. Что? Я же был, я только что з'явився. What happened? Why didn't it work? I did everything right. Art to bring him back? Clicker to make it real? So where the fuck is he? Parliament Tower. It was back. Так. Чому Alan Wake не вибрався? Чому він не вибрався? Добре, ладно. Ну, зараз ми з Alan Wake будемо проходити. Я думаю, в углі події Alan Wake йдуть у іншому порядку, але я зараз ні у чому не впевнений. I'd been here many times before. I didn't know how many. This felt different, like my last chance, if it wasn't already too late. Зараз він відправиться на виставку. О, почекайте-ка. У мене є дона можливість. Давайте-ка перед тим, як ми протягнемо. Алону не напужать. Почекайте-ка, зараз що буде. Так. Я на опошние несколько дён, ну, несколько стримов не укладывался поблизу тут. Так. За Алана Вейка у нас атрымліваецца. Мы як бы даведаліся шмат за Алана Вейка. У той жа момант ён адзінае, што змог адолець, гэта, ну, глобальна, скажем так, для канкрэтнай сцэны. Адзінае, што Алан Вейк змог зрабіць, гэта ўпісаць сагу ў гісторыю. Яна частка зараз гісторыі. Так, а дзе? Я забыўся, як гэта працуе. Мне павінна быць прылада. Яна там называецца. Так, ось знайшоў. Блін, включаю вельмі доўга. Это займе пэўны час.
Я не одолею рассказывать про Алана Вейка, покуль я тут у наладах колупаюся. Придется почекать. Так. Так, ёсць. Зараз будзе. Камера з'явілася. Не. Да и ставочка давай. Родная. Авися. Зараз вам еще будзе. Я доўга для тых, хто не ведае, новая фішачка ёсць. Да, блин. Мне якраз зламаўся гэты прадпраўляць стрыма мой. Я не магу паглядзець. Я спадзяюся, вам нармальна бачна. Ось, таму што я не магу. Это не працуе. Ненавіджу гэтую херню, я не ведаю, чаму так. Так. Зараз, ну, кота я зараз прыбяру, каб я там вушы тырчалі. Я спадзяюся, што набоі будуць бачна у справа ўнізе. Добренько. Працягваем далей. Добренько. Бачите, там яшчэ яго лапка тырчыць літаральна з-пад галавы. Добренько, за Алана Вейка у нас давайте падсумаванне, тому што ён зараз на ліфце едзе. Ён зараз едзе ў свой жа пакой у Парламент Тауэр, там, дзе ён жыў у Нью-Йорку з жонкай. Пасля таго, як ён знік 13 гадоў назад, жонка пачала пакрыху шукаць, ну, скажем так, яе пачала нейкая цемра пераследаваць. Я так разумею, гэта Скрэч. Альбо Алан Вейк сам. Таму што Алан Вейк зараз, ну, у негатыве, скажем так, не вельмі адрозніваецца ад містера Скрэча, шчыра. Вось. Ён спрабуе знайсці, ну, ён як бы вяртаецца ў гэты Парламент Тауэр раз за разам. Я так разумею, з таго, што Алан Вейк на працягу 13 гадоў нават не памятаў, колькі разоў ён вяртаўся, колькі разоў ён напісаў кнігу, якой ён, ну, вяртаецца, але ў яго кожны раз не атрымлівалася. І для жонкі, хто хтось усё углядаў, так быццам за ёй палюе пачвара з цемрай. Вось, цёмная версія Алана. Алан, дарэчы, калі што, не самы добры чэл і не самы стабільны чэл, ну, так-то па жыццю. Ось, хоць ён у дрэннай сітуацыі апынуўся, але ён не самы пазітыўны чэл. Вось, і ў выніку атрымліваецца, ён як бы да яе прыходзіць нейкая цёмная версія Алана, і так, прыслухаецца, уважліва слухае гісторыю Алана Вейка. І атрымліваецца, мы зараз быццам бы, мы вось вярталіся ў Парламент Тауэр, і гэта быў, хутчэй за ўсё, Алан Вейк, да яе прыходзіў. І яна пачала рабіць фотасесіі вось гэтай цемры, яна пачала фатаграфаваць цемру. І у выніку, можа быць, атрымаецца, ну, зараз, калі ён вяртаецца, зараз я не ведаю, як гэта паўплывае, але мы зараз кожны раз мы бачым новую версію сваёй жа кватэры. І там, я не ведаю, што нас чакае зараз. З нас зноў сустрэніць ліхтарамі. Нас паспрабуюць фатаграфаваць аўтаматычная сістэма, якая фатаграфуе любога, хто падымаецца на ліфце. Цемры. Не. Ініцыяцыя. Цышо, знік. Ён уйшоў. Яна з'ехала? Няўжо яго жонка з'ехала? Там пакой пісьменніка? Так, сабраныя рэчы. Яго жонка з'ехала ў выніку. А куды яна паехала тады? Пасля таго. Я вось не помню, но мне по сюжете, по ідее, патрэбна... Мне сказано, ідзіце ў пакой пісьменніка.
Але мені цікаво, що тут відбувається. It won't end. Like a nightmare I can't wake up from. I thought I could contain Ellen in my photos, but I can't. The monster just keeps coming back. Every night. Like waves hitting the shore. I'm so tired. He's here all the time now. There's so much rage inside of him, I can't stand it anymore. God, I tried so hard. I can't. I can't. I have made a decision. Most of you won't understand. People call me an artist, but I don't care about any of that. I just wanted to show the world what I see. I can't keep going like I have been. It's time for a perspective shift. To go from photographer to subject. From artist to art. Что? Я пошли фотографии, я нас забила себя. Сага? Чи это сага? Не сага, почекайте-ка. А, это яна. Ну, яна сама. Мне пытается, это было каля Cauldron Lake. Ну, по бэкграунду. Блін, я прийшов туди, куди потрібно. Scratch tortured her until she couldn't stand it anymore. Until she broke. And all that time, she thought it was me. Scratch was still here. He hadn't escaped the dark place yet. He was scratching my edits out of return. I had seen this before. This was not Scratch. This was me. Caught in a loop. I had stopped myself trying to fix the manuscript. I was the one haunting Alice. It was always me. I killed her. This is the ritual to lead
friends will meet him when you're gone. Я ўсё ж таки не памыліўся. Я ўсё ж таки меў рацыю. Глядзіце, зараз нам відавочна паказалі, і падзеі адбыліся трошкі ў іншым парадку, але глобальна Алан Вейк у пачатку і выбраўся, калі ён выбраўся, гэта і быў ён ну, гэта ён і выбраўся. Рытуал не спрацаваў, таму што Алан Вейк ужо выбраўся. Проста ад Алана Вейка, скажем так, Алан Вейк бясконца вяртаўся на працягу гадоў, вяртаўся ў свой дом, у Парламент Тауэр, і не памятаў, што было раней. Кожны раз не памятаў, што было раней. Але можа быць нават, я ўсё яшчэ не ўпэўнены наконт таймлайна, па тыпу, у якім парадку дзеянні адбываюцца. То бок, мне падаецца, падзеі Алана Вейка ідуць у абваротным парадку. Шчыра, я думаю, што так, але не да канца ўпэўнены ўжо. Яшчэ раз мне падаецца, яны проста пераблытаны паміж сабою. І Алан Вейк спрабуе, мне падаецца, патрэбна ўсё ж такі яшчэ адно праходжанне, каб зразумець. Я, зразумела, на стрымах не буду рабіць, я хутчэй за ўсё проста перагляджу свае ж стрымы. Таму што некаторыя рэчы, ну, як бы, я здагадваю, ну, як бы, тэорыі сыходзяцца, але не сыходзяцца дэталі. Ну, я як бы не памятаю проста некаторых дэталяў, якія важныя. Напрыклад, першай размовы з Томасам Зейнам. Што ён кажа наконт таго, што памятае Алан Вейк. Гэта для таго, каб зразумець, у якім парадку падзеі ўвогуле адбываюцца. Але Алан Вейк паўтараў адно і тое ж, вяртаўся ў Парламент Тауэр да сваёй жонкі. І яна думала, што гэта гэты самы, ну, што гэта, карацей, як ён? Яна думала, што гэта Алан Вейк, і ён і быў Аланом Вейкам. Ён сказаў, што цёмная прысутнасць звяла з глузду яго жонку. Яшчэ пытанне, можа быць, не цёмная прысутнасць, можа яго вяртанне. Увесь гэты час ён быў тым, хто вяртаўся дадому, і яна сказала, што ён пакрыху становіўся ўсё больш разлаваным. А ён спрабуе выбрацца, і таму, у прынцыпе, ён усё больш і больш разлаваны, кожны раз вяртаецца і стомлены. Вось. І на працягу 13 гадоў яна ў выніку не вытрымала. Яна спрабавала па-рознаму перамагчы гэту цемру, і ў выніку не вытрымала. Вось. І Алан Вейк, разлаваны на скрэча, прыйшоў і забіў сябе, калі ён выпраўляў манускрипт. Ну, гэта я ўжо гэта апісваў, што няма містера Скрэча, ёсць Алан Вейк. Ёсць Алан Вейк, які прыйшоў у пакою пісьменніка і разлаваны забіў самога сябе. Вось. Пытанне, што адбылося, калі я бы адчыніў пакой пісьменніка проста адразу. Ну, вось, зараз там мне па квесту патрэбна было адчыніць пакой пісьменніка. А я пашоў даследаваць хату і паглядзеў фільм. Цікава, хутчэй за ўсё пакой проста не адчыніўся бы. Я думаю, што гульня не мела ў гэтым сэнсе выбара нейкага. Вось, але гэта ж не канец яшчэ. From the dark place with the song and the clicker. But he didn't end up here now. He landed on the shore after I faced Nightingale in the overlap. Hey! Are you okay? No! It's my fault! He got out with my face scratch! That night I found Wake here. He appeared because of this. The summoning. That was Wake. Scratch wasn't pretending to be Wake. They're the same person. He's here! Scratch! Watch out, Anderson! Estevez, Scratch is Wake with the dark presence inside him. He wants the clicker. Change of plan. I'll lure him to the cell. When we're inside, lock it and blast it with all you got. Заманить. Hit him, Estevez! Як його заманить там? Anderson, pin him down with gunfire for me to get the light on him. On it! Anderson, we lost power. Ау. Ага. Енергії нема.
Конечно. Окей. Not too fast. Shoot him to pin him down. Estevez! Lights! Got him. Scratch. This is your shot, Anderson. Turn the lights. Got away. I'll get it running. Just be ready. Got a delivery for you, Anderson. Дякую велике за скрині, але, блін, я ж не допомагаю. Back in business. Now, Estevez! The lights! Got the bastard. Power is out. He's coming for you. I'll fix it. We can hit him again. Так, за это мы скончили? To go. Ау. Болюча. Лечение нема ніякого, ні холери. Back up. А, Too fast for me. Shoot him. літерально готую момент використаю как... The lights, Estevez! Так. Світло, гэта добра, мені полечиться потрібно. He's free. Lost the lights. Look out, Anderson. Так. Мені усього дають достатково добре. Просто часу у мене нема на таку перезарядку. Оу. We're back. Так. У вас то все go-go-go, а у мене, блін, ні холери нема. Lights are out. Hang in there, Anderson. Need to get those lights facing the south. Да я веду, що робити. А. Упихнуть у пастку? Не-не, повинен світло в початку. Бляха. Я не могу, вы бачите, я не могу, да, вот сконцентрироваться на том, что кажу. Ready to roll now. Он лiterально не дает мне часу ни на что. Так. I can trap him with the light if you slow him down. Да блин. Повний інвентар. Добре. А чому мені таким... Добре. Там стріли. Смат-стріл. Use the light on him. I got him pinned. Hurry, Anderson. А де світло ще? Ось другое. Добре, я бачу зараз де світло. Мені просто навіть нема часу, щоб оцінити ситуацію. Got it from the lights. Ау! Да блин! Холера. Чапіся. Просто на вот і секундочки почекать, каб щось зробити, у мене нема просто. Просто я нема. I can't get the light on him. Ну молодчина, не можеш світло достати. Де він там? Got him. Get the light on him. I got him. Добре. We got power. Lights are out. Look out, Anderson.
Да блин. Я думаў, што гэта... У яго яшчэ складана адрозніць два моманты, калі яго святлом фігачыць. Так, выбраўся. Need to point the lights at the sun. Я ж магу за... Не магу, это не працуе. Думаю, я могу спокойно перезарядиться, и он меня не достанет тут. Так. Так, есть. Давайте. Телепортующийся мудак. Да блин! Сага, ты же ухилилась, и маков твой, бляха. Так, у меня знову шатка зникає, я не поспіваю нічого. Я реально, мне... Он не дає ніякого моменту хоч щось зробити. Так, заманіть його. Ну, один ему варіант його заманити, это разом з ним туди трапить. Давайте на всякий випадок. Я полечуся до максимума. Оп. Sorry. Wake? Is it you? I'm so sorry. Did it work? Casey? Casey. Scratch. Почекайте, сагу ён выкинуў в озеро. I hate to be the bearer of bad news, folks, but it's official. Tear Fest is canceled. Today, Bright Falls feels a little less bright. Окей. Окей. Давайте я зараз... Падсумаванне. У нас ёсць... Ну, в прынцыпе, версія моя склалася, так? Тое, што гэта самае, у нас ёсць падмацаванне, тое, што гэта сапраўды так, ну, мы даведаліся. Алан Вейк выбраўся ў самым пачатку. Мы правялі рытуалы, Алан Вейк выбраўся, але выбраўся ён у мінулым, тады, калі мы яго знайшлі ў пачатку гульні. Гэта ўжо адбылося пасля таго, як цёмная прысутнасць знайшла яго. Справа ў тым, што цёмная прысутнасць, як бы, скрэч усё ж такі ёсць, як бы, але ён не той скрэч, пра якога мы думалі. Гэта Алан Вейк. Алан Вейк напісаў гісторыю, і Алан Вейк спрабаваў, ну, як бы, з'явіўся манускрипт, просто ў пэўны момант, дарэчы, мы не памятаем, як мы яго напісалі, так? Быў напісаны манускрипт, хутчэй за ўсё Аланом Вейкам, як адна са спроб яго выбрацца. Потым ён і выправіў гэтую гісторыю, ён жа пачаў выпраўляць гэтую гісторыю. Але ён думаў, што ён, ну, разбіраецца з містером Скрэчам, нейкай таямнічай асобай, якая выпраўляе яго манускрипты, і ён думаў, што гэта цёмная прысутнасць управляе яго манускрипты. Не, цёмная прысутнасць гэтага не рабіла. Што цёмная прысутнасць зрабіла, гэта насамрэч проста заблытала Алана Вейка. І Алан Вейк як бы
спыніў самога сябе ад выпраўлення гісторыі ў адным з цыклаў, так? Ён жа сам сябе спыняе, ён жа сам сябе перашкаджае, ён сам сябе супярэчыць у розныя моманты гісторыі. І ў выніку, калі ён зламаны быў максімальна, і яго самы момант перад тым, як яго паспрабавалі вярнуць, скажем так, у рэальнасць, цёмная прысутнасць улезла ў яго галаву. Вось, і стала ім. Ну, як бы, ну, не ім, а як бы просто апантала яго. Ну, правильно было бы. Вось. І зараз цёмная прысутнасць, ну, апошнія моманты вы самі бачылі, цёмная прысутнасць вырвалася з Алана Вейка і залезла ў Сэма Лейка. Сэм Лейк — гэта, ну, наш Макс Пейн. Не, пачакай, пераплутаў, не Сэм Лейк. Як ён? Алекс Кейсі. Алекс Кейсі, я ўсё... Просто гэта адзін той жа актор, і гэта адначасова і Сэм Лейк, і Алекс Кейсі, і Макс Пейн. Ну, карацей, гэта самае. Алекс Кейсі, наш дэтэктыў з Нью-Йорка, які працуе ў ФБР, вось у яго забралася цёмная прысутнасць і апантала яго. Пры гэтым Сагу выкінуў ён у возера, і гэта дрэнна, гэта вельмі дрэнна. А Алан Вейк апынуўся на паверхні наадварот. Tom, we need to get to our next gig. We're doing this for you and our lovely Saga. You take care of things on this side. А ё-моё. Дзяды, асцярожней там. Seen it all play out. Like a horror movie I've been forced to watch. The Dark Presence held all the cards now. Я не ведаю, што робіць. Ну, дзяды павінны разбірацца. Так, у Алана Вейка няма нічога. 0 просто. Пустые. Абсолютно. Это ўсё яму не адчыніць. Это ўсё балты для Сагі яму не падыдуць, у яго арбалета няма. Welcome back, Wake. You are Wake now, right? With the shadow out of you? Some good news, at least. Bad news is, I haven't seen a situation this fucked since the AWE in Eagle River. The Shadow's now in Alex, and Anderson is gone. We need to figure out how to salvage this. I'll do anything it takes to fix this, Agent Estevez. I'm the reason this is all happening. It's never that simple. But I should have put you in a box and shipped you off to a containment facility the second I laid eyes on you. The only question now is... are you able to fix this? I can try. Not the most encouraging answer, but we'll make it work. Scratch. The Dark Presence inside Casey. It threw Saga into the lake. If she ends up in the dark place, she could be there forever. It took me 13 years to get out. Zane never did. Tor and Odin went in after her, right? Maybe they'll get her out. With the power of rock and roll. I saw them when I was trapped there. They performed in my musical. I'm immediately less optimistic about this. What's the situation? I've never seen an entity break a Bureau containment unit like that. And now the Dark Presence is occupying Agent Casey? When it attacked him in the woods, it must have been preparing for this. And now he has the clicker. Scratch will go to Bright Falls and use the clicker to bring about the horrific ending he wrote for Return. But I can still fix this. How? Scratch must have the manuscript. If I can read the ending, I can rewrite it. I need to go after him. Well, you won't get very far without these. This plan is a real Hail Mary, Wake. I wish I could help, but this is all on you. I got you every kind of weapon we have available. Don't fuck it up. Треба принадіць Кейсі на каву. Ну, я думаю, гэта будзе яго слабай кропкай. Так. Рыштунок трошки ёсць. А чаму мне такі інвентар абмежаваны?
Там заўсёды быў Alan Wake такі маленькі, альбо мне прыдумываю зараз. Так, это не холера нельга. Выбраться тут я не змагу. Тут завалило у нас усё. Добра. Это наверх змогу забраться, так? І мапы ў мяне няма, і свайго пакоя пісьменніка ў мяне няма. А што? А як? А як я адсюль павінен выйсці? Эта машина, я, відавочна, нікуды не поедзе ўжо. Яе хопіць, накаталася. А, у прынцыпе, па дрэвам я ж магу пралезці. Тут не толькі б заблакавана. I was awake again, clear-headed for the first time in what felt like a lifetime. I was back exactly where I left. A dark forest outside Bright Falls. A gun in one hand, a flashlight in the other. Haunted by my own writing. Alice taken from me. I knew what I had to do. Stop the horror story from coming true. Stop the dark presence. Бо торби нема. Як ж була торба. Докладно. Чел у гэтым самым. Мы самі сабе патэлефанавалі у тэлефон і сказалі, што нам патрэбна пераключальнік вось гэты ліхтарык было пакласці. Дзе ён зараз тады? Дзе ён? У нас няма чым адчыняць гэта ўсё, то бок мы даволі абмежаваныя ва ўсім. Я не ўпэўнены, што паляпшэнні, якія я набыў для Алана Вейка, яны працуюць у гэтым як бы сусвеце. Дарэчы, мы ўсё яшчэ ў оверлапе, ну такім у сярэдненькім месцы. Мы не ў рэальным сусвеце, мы ў наслаенні вось гэтым усім. Усім з усім. Оу. Мне падабаецца, што... Ну, я вось памятаю першага Алана Вейка, яшчэ учора на стрыме ўжо грэлі паглядзеў. Які ж ён месцамі першы Алан Вейк, ну, такі нейкі... Яно як бы... Адчуваецца як survival horror, і survival horror яму ідзе значна лепш. Бо я як бы змагаюся з ворагамі, але пры гэтым, ну, нічога такога. Ну, просто змагаюся з ворагамі, змагаюся. Так, набой, можа быць, закончыцца. Вось. Але першы Алан Вейк усё ж такі шутан такі 10-го года. Ну, ведаеце, і мне складана апісаць вось гэтай гульні 10-го года, якія не спрабуюць вось такімі павольнымі нейкімі цягучымі, яны спрабуюць быць адначасова і шутаном такім пастралюшкамі і шоу адначасова. І пры гэтым шоу як бы можна зрабіць па-рознаму, але ўсё ж такі мода на адны рэчы, ну там змяняецца карце паху гэтая мода. І вось зараз яна зроблена, другі Алан Вейк больш зроблены як сучасныя, больш, зноў жа я рэферэнсы хутчэй у мяне Resident Evil сучасныя, вось перамейкі, якія робяць вось такое. Ёсць у яго. The Last of Us, дарэчы, ну, таксама уплыў мае на гэта ўсё, таму што The Last of Us таксама про як бы мае пэўныя элементы даследавання, скажем так, сусвета. Падобныя. Так, у мяне атрымліваецца шмат месца займаюць якраз такі снарады для сігнальнай ракеты. Іх колькі ў мяне? Мне іх 7, а мне патрэбна адзін выкарыстаць, просто каб слот сабе вызваліць. І мапы ў мяне няма, так? Я па памяці павінен просто прыйсці туды.
Оп, станцыя бюро. Мы можам тут скарот, калі ён усё яшчэ адчынены, мы можам просто скарот прайсці. Давайте толькі ў хату гэтую зойдзем. Гэта крама, по-моему, закінутая. Але нічога не было, то я жадаю у яе зазірнуць. Яна заблакавана. Усё добра. Мяне ўсё ж такі вядуць, але не заўважна вядуць, карацей, у гульні. То бок я павінен ісці заўсёды правільна, і там дзесьці правільна абваліць дрэвы і заблакуюць мне праход. Ох ты ж ё. Ау. Да блин, перезаряжайся, хутчэй, Алан Вейк. Сколько вас тут? Ё-моё. Внимание, ніякого лутунку у конце свету. Ну, далі бы полутаться аж. Як же б я не полутавшийся? Як я жить без гэтага буду? Так, у мяне ёсць. У мяне насамрэч вельмі абмежаваны рэсурсы. Из іх яны не падаюць зараз, так? Просто глядзіце, у гульне, як і я ўжо казаў, гэта ёсць у Dead Space. Я не ўпэўнены, дарэчы, ці Dead Space быў першы, можа быць не першы, але вельмі добрая думка ў любым выпадку была, якую потым падхапілі для вось такога падобнага плана гулін. У вас прадметы не раскідваюцца па мапе, а робіцца генератор лута. І генератор лута дае вам рэсурсаў роўна столькі, каб вам было магчыма праходзіць у гульню. І чым больш напружаны момант яны жадаюць стварыць, тым больш як бы лута, ну, калі вам перад босам дадуць больш лута, так? Але гэта выпадкова, залежыць ад таго, колькі у вас зараз яго. Таму вы ніколі не скончыцеся як бы па прадметах, і не будзе такого, што вы захрасніце ў гульні і залочыце сябе. І пры гэтым у вас будзе напружанне, вам прыйдзецца іх, ну, думаць, што, о, блин, мне выпала вось гэта, і, блин, мне патрэбна з гэтымі рэсурсамі нешта прыдумаць. Што вельмі стварае прыемна, як бы, кольцо геймплея. Так было у The Last of Us, так было у гэтых самых у survival хоррорах шматлікіх, якія былі за гэты час, за там 20 гадоў. Ну, блин, калі там быў у нас Dead Space. Каля 10 года так само, дарэчы, як і Alan Wake першы. In the dark place, the dark presence went into me. 2008, по-моему, When I was pulled back here, crossing over weakened it, made it dormant. I couldn't remember what had happened, but I could feel it, getting stronger, waking up. I thought it was hunting me, closing in. It was inside me the whole time, and then it took over. Turned me into Scratch. Я называю яго скрэчам, але скрэча ён пакраху. Гэта цемра. Скрэч не зусім цемра звонку яго. Цемра гэта ёсць у ім была заўсёды, і, скажем так, цёмная прысутнасць проста яе узмацніла. Alan Wake спрабуе сябе ўсё. Мне, па-моему, падаецца, у першай частцы таксама была такая тэма, што па тыпу ён усё скідвае на жах нейкі па тыпу, о, гэта нейкая жудасная рэч, але насамрэч ён сам па сабе не самы добры чалавек. Вось, і можа не настолькі, і рэальна вось гэтая штука цемра, яна як бы узмацняецца, і, ну, шмат пытанняў, карацей, да Alan Wake ёсць. Мне падаецца, ён занадта сябе добрым чалавекам лічыць. І ім не з'яўляецца насамрэч. Так, ну, добра, што я гэту лакацыю памятаю, бо у мяне ж мапы няма. Ну, я па памяці зараз праходжу. Гульня то мяне вядзе, але я яшчэ сам памятаю рэчы. Мы зараз да паркінга выйдзем, да машыны. Ось яна машына. Я ж не магу мапу паглядзець, так? Ну, в прынцыпе, у мяне свайго розуму няма вось гэтага месца.
see this through to the end. I brought Saga Anderson into this story to help me escape. She succeeded. It cost her everything. I'd used Alex Casey in my writing for years. The real Casey had been drawn here because of that. Now he was a victim too. Saga, Casey, Alice, all this horror originates from me. It's my fault. Scratch had to be stopped. I've driven down this road before. Been driving on it forever. Оп, проснулся. Готов. Поздоровался. If Scratch had brought the dark place here, this would take me back inside. In 2010, I dived in, a leap of faith for Alice, with no idea that the cost would be a nightmare worse than death. It had taken me 13 years to get out. Now Alice was dead, because of me. And I was gonna make that leap again, this time knowing the cost all too well. Another way to look at it, I had brought the dark place here with me. I never had gotten out. Maybe after this I finally could. It was a fool's hope. I had no choice. I had to do it. That didn't make me any less terrified. Fuck it. Что? Alan Wake, вертание. Его Синдерфест. Сиквел до отправления и инициации. Not what I expected. Мы докладно у темного места. Да мы докладно, и оно не упускай нас уже, оно забрало темное место нас. Что отбывается? Alan Wake отправился. Alan Wake уже выбіраўся з цёмнага месца і ну вось ён выбраўся з цёмнага месца і гэта яго быў шанс бы на дальнейшае жыццё, але ён выпусціў з сабой яшчэ і цёмную прысутнасць. Падзей тут быццам бы вяртанне ёсць. І ён адправіўся, таму што ну папярэдні раз гэта спрацавала дрэнна для яго, ён замкнула яго ў цёмнае месца. Зараз жа ён спрабуе выправіць гэта ўжо ведаючы, што ён хутчэй за ўсё ніколі не выберацца. Але, ну скажем так, падзея вельмі нечакана, як гэта выглядае. Гэта зусім не як цёмнае месца. Зброі, дарэчы, няма увогуле ніякай. Трэба знайсці кнігу. Return is printed on a firm, high-quality white offset, uncoated paper stock, making every page a true delight to turn. Нам патрэбна прачытаць вяртанне, каб зразумець яго канцоўку, каб яе потым перапісаць. Але глядзіце, якая штука. Ёсць манускрипт, а ёсць па тыпу ўжо выпушчаная кніга. Яму патрэбна канкрэтна замяніць манускрипт, я так разумею. Любую кнігу проста так знайсці і выправіць яе не падыдзе. Некаторыя рэчы змяняюцца, але некаторыя рэчы зафіксаваліся. Яго брат памёр. Так, і ён у гэтай рэкламе быццам бы, ну, павінен быць яшчэ брат, але брат яму не адказвае.
say without hesitation that Return contains the best and most compelling book description on a back cover that I have ever read. This book blurb is truly riveting and will keep you on the edge of your seat from start to finish. It is accompanied by a tasteful photograph of Alan Wake's home here in Bright Falls. The book weighs 1 pound and 3 ounces. Return is a true masterpiece. I'll give it a perfect score of 5 Alma beers out of 5. How about you? А там башня, то быццам бы тень ёсць, калі на камера пераводзіць, натомість там быццам бы тень ёсць. Alan Wake has done it again. This was the Koskela Brothers Book Club. Cheers. Брат, а чому реально? Ачивочка, дякую, Елік. Вельмі не разваливае асяроддзе гэтай ачывачкі і ніякіх нахрен не выключыць. Абсурдная сітуацыя, што літаральна у гэтым самым літаральна на сайце ЕГС напісана, як адключыць гэтыя ачыўкі. Я гэта зрабіў. Гэта не працуе. Усе распроданыя, солдат. Полностью все книги распроданы. Оп, туалеты. А, ну-ка, ладно. А где может быть? У книги, я зразумел. Вось там напереди. Она будет там напереди. А вы, мужики, вы что? Вы в порядку? Ви як? Почуваєте? Добре? Добре, день іде. Пригоже, так? Ну, пригоже, насамрэч. Постою з вами тут. Ну, пригоже, калі Темное озеро тебе не спробует забить. Згодные? А вот один из братов Коскела. Где твой брат? Ну, не смешно было, угодно. Так, а чому? Я думаю, зараз нечто почнется. Опа, книжечка есть. I could see the round windows of the writer's room in the photo. That's where I had to go. To rewrite the ending of Return. Sick story! Shit. А ё-моё. Очепіться. Йому треба вернуться у той же самый покой, короче, у домик на озере. У покой письменника, как переписать эту книгу. Egocentric nightmare, all revolving around a vain monster of a writer and his final divine work of art, the novel Return come true. It wouldn't stop here. It would keep spreading. Почекайте, это не той дом. Я нечто не разумею. Гэта не той дом. Гэта... Зразумеў, гэта... Як ён... Карацей... Маёнтак, які перабудавалі потым у цэнтр гэтай самай... Ну, як іх... Забыўся словы. Словы ў галаву не ідуць. Пакой пісьменніка зараз знаходзіцца ў доме престарэлых. Вось. Я не памятаю, дарэчы, першую частку, але мне падавалася невялічкая лачуга у гэтым самым у гульне у самым пачатку. Гэта і ёсць домік на возеры, у якім Алан Вейк і быў заперты.
Мне нешта падавалася, гэта не нейкі пакой вось у маёнтку. Я In маёнтак увогуле не conclusion, памятаю. was Scratch's insecure need for fame, for praise, drawn from my psyche? I would bring his sick fantasy crashing down around him. В любом выпадку мы пробіраемся, ідзем туды наверх, у пакой пісьменніка. Паглядзім, як гэтае самае, як адрэагуюць. Там увогуле Аці бараніў гэтае месца. А ё-маё. I Срань. had to find another way inside. Мы ведаем іншы ўваход. Не падабаецца мне ідэя з іншым уваходам, дарэчы. Таму што гэта праз цэнтр. Можна проста праз брамку было пералезці, а? Алан? Не, мне прыйдзецца праз цэнтр адпачынку гэтага пралезці. Я ж яшчэ за сагу Аскарот сабе зрабіў, так? Блін, ну павінна было быць адчынена. Уніз бессэнсоўна ісці. Але я праверыў яго. Так, бессэнсоўна, яно не ідзе. Ну, у выніку поўнасцю абысці праз цэнтр адпачынку. Гэта адзіны варыянт. Ё-маё. Alice? Жонка. What was that? Alice was dead. Was this a trap? Or was Scratch torturing me? Зноў жа, мне зброі ніяка няма. Я спрабую вяртацца. Уже нічога не будзе, правильно? На што мне спадзявацца? Эліс? Як такое магчыма? Мы ў цёмным месцы. Няўжо Эліс зараз у цёмным месцы? Эліс у цёмным месцы. Яна жывая, але запертая ў цёмным месцы. А ё-моё. А ё-моё. А он скотч праз окно. Get your butt in here, Alan. It's safe here. We're safe in the light, Alan. For now. But he's very pushy. Rose, right? From the diner. How are you here? I'm here to save you, silly. I got your instructions. I found every hidden message you left for me. In the radio, in the wind, in the forums on my Alan Wake fan site. What? No, Rose, I haven't been leaving you any messages. Oh, I get it. Yes, Alan, only a crazy person would think you've been leaving them secret messages. Wink. But now you need to get your butt upstairs, Alan. This shit won't right itself, no matter what William Shakespeare said. Right. Thank you, Rose. I'll do what I can. Жуда знае, жанчына, яна пужае мяне. Я трошки згодны. Ну, яна такая, яна вар'яцкая. Пры гэтым у першай частцы я не быў не ўпэўнены, яна потым мне вораг альбо не. Яна такая не ок, карацей, з ёй было. Захавацца ж я тут таксама нідзе не магу, правильно? Было захаванне, я памятаю, на першым паверсе. А, ну, усё зачынена. Ну, мне выбару не пакідаюць. Реально все зачинено. We'll loop around and come to Keter, Tom. I have put everything ready for the visitors. I'll come to wash the floor of your room next. All you need is water and Vileda. Water is the oldest bulb. Water finds its way. What water brings, it takes away.
It can be clean or dirty. It can give life or drown it. Ahti. I didn't expect to see you here, but it makes sense. Can you help me find my way? One last time. Now there's a devil in the fish trap. Don't be spooked by it so that shit won't start beating your underpants. Okay. I'll get the door open for you, Tom. There you go. The matter is a stake. Now comes the end of the rhyme. Thank you, Ahti. I was here. Новая сцена. I needed to write the ending. I only had one chance to get this right. I needed an ending that took everything already in return and extended it into a conclusion that would save us. Only the perfect ending would work. Так, концовку переписать потрібно. Бясконцы Дірфест. Кніга вяртання стала сапраўднай моя апошняя найлепшая мастацкая праца. У першую чаргу адданая людзям Bright Falls, і праз час яна бы распаўсюдзіцца. Гэта святкаванне распаўсюдзіцца на ўсіх. Ну, выбору няма. Поехали писать. Return's ending was an eternal Deerfest that would keep spreading. Given time, Scratch would plunge the world into his nightmare. I had to stop that from happening. I had to write one more chapter for Return. A perfect ending that would save us all. I was the only one who could write it. Everything depended on this. On me. Any second now, Scratch would burst through that door to stop me. Every plot thread dangled in my brain. It suddenly felt impossible. Something stirred in the room, coming to me. An idea. Horror story. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there's only victims and monsters. If there is Arrow, they will ultimately pay a heavy price. I won't let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Not just them. We need to try to save everyone. The ending will have to be dark no matter what. The more people we save, the greater the cost. And the hero must pay the price. The scales always need to balance. Угу. Новый элемент у гісторыі. Галоўны герой плаціць за, ну, скажем так, дзеля таго, каб перамагчы, ён плаціць вялікі кошт, таму што гэта ўсё яшчэ гісторыя хоррора. Нягледзячы на тое, што ён ратуе ўсіх. Something felt different. I'd never seen myself in a vision before, but it fit. Saga and I were both at the center of this story. She was now my co-author. This was the beginning of the end. We were characters in a horror story, charging blindly towards the finale. We still didn't have everything we needed. This would not work without the clicker. Угу. Калі так, атрымліваецца, Alan Wake зараз у цёмным месцы, альбо не ў цёмным месцы. Ну, па тыпу ў цёмным... Дзе ён зараз? Ён жа ў цёмным месцы, так? Зноў. І ён перапісвае гісторыю у пакоі пісьменніка на тое, каб яна стала іншай, ну, на тое, каб разам з сагай яны спрабуюць змяніць гісторыю так, каб у выніку герой як бы перамог, але заплаціў за гэта цану, вялікую цану.
Якую я не удакладняюць, але мы гэта паглядзім, але як бы быццам бы Сага таксама піша гэтую гісторыю зараз з ім, то бок ён не проста ён не адзіны, хто змяняе гэтую гісторыю, таму што Сага зараз у цёмным месцы сама. What's going on? Каляла Новейка запірае ў Am I пакой in the field пісьменніка, office? а яна ў офісе. It's the mine place. Nothing's working. I can't think straight. Замкнув Where is скрипта. everything? Усё зникло. Гэта нават не адчыняецца. На прафайлінге can't таксама sense anyone. нічога. My work. It's all gone. Усе справы. What the hell is happening? Я чую нейкі гук адсюль быццам бы, не? На выхад? I can't leave. Why can't I leave? Вітаю, Смок. Новая справа. Пакой, з якога ми не The можемо Dark вибратися. Presence took over Casey. Stole the clicker from me. The last thing I remember is him throwing me into Cauldron Lake. I'm in the dark place. I'm lost. I don't know how to get out. I don't know what to do. That wasn't me. Was it? Для її... А ё-моё. Для її... Failed who? Це місце What's само себе happening to the дописує. chessboard? Так, що зараз відбулося? Я у цьому місці, я у небезпеці, мені потрібно вибратися відсюль. Скретч забрав клікер. Скретч викинув мене у Cauldron Lake. Інша сага. Я у цьому місці, я згублений, я не ведаю, як вибратися, я не ведаю, що робити. Як мені покинути це місце? Я підвела їх. Іншыя справы, няма больш іншых справаў. Профайлінг. Гэта іншая сага, яна же сама. The board says I failed them. Who's them? I let everyone down. Logan, Casey, myself. This is my fault. My daughter is dead. My partner was taken over by a monster. I'm trapped in the dark place. Powerless. I'm not powerless. What is happening here? This isn't me. Яна кажа, што ёсць іншая сага, але глядзіце, гэта яна і ёсць іншая сага. Сага змененая гісторыя. Яна сага-герой зараз. А гэта рэальная сага. Ну, маё меркаванне. Зноў жа, я просто накідаю меркаванне тэорыі, гэта ўсё можа быць непраўдай. Але маё меркаванне такое. Алан Вейк змяніў гісторыю, упісаў сагу гісторыю і зрабіў яе героем. Вось. І гэта, вось гэта негатыўная сага. Гэта насамрэч рэальная сага, якая была бы не ўпісаная ў гісторыю. І напужаная, і згубленая. Але мы маем сагу героя, і яна можа приймаць рашэнні яшчэ, і нешта на нешта ўплывае. Logan, I neglected my family for my job. I was too thrilled by the cases. The mysteries. I liked how dangerous the work was. And now that danger has destroyed my family. It killed my daughter. No. Casey. Casey depended on me, and I let him down. I wasn't watching his back. I got wrapped up chasing the wrong lead. He needed me. Now he's turned into a monster. He needed me. Something's very fucking wrong here. Ну, ты что думала? Я только знакомиться с темным местом. Так, партнер.
Scratch took Casey, and it's my fucking fault. Ты была жудасным партнёрам, а гэта ты павінна ў тым, што ён помер, ну што яму нашкодзіла дачка. Але гэта не адказвае на пытанне, як нам пакінуць гэта I'm месца. a terrible mother. Жудасная маці, Логан памерла за цябе. I'm a failure. This is what I deserve. Але гэта не тое. Што яшчэ? Толькі з гісторыі. My life, my family is just part of a book. Another white asshole deciding what I get to do, how I get to do it. He took my daughter from me. I'll never be free of this story from him. He used her. Але на камені заю толькі каб у сагі там ракурсе рогі вырасталі, так? Ну, тут шмат такого. Так, Логан мертва. Але я не жадаю гэта дадаваць на это самое, на борт. Scratch. Оп. He's using Casey now. Like he used Мы не можем Wade. залезть у голову Скретча. О! Casey was hurt. Господи, Кейси. I should have been watching his back. This case. This room. Is any of it even real? Мы можем... Некоторые детали додаются. Casey was being corrupted and I did nothing. Так. Ты ведала, што ты мне што не так. Ты ведала, што цёмная прысутна зрабіла з ім нешта, але ты так, ну потым яна вінавачае сябе ў тым, што з ім нешта, ну, з ім Scratch здарылася. was Wake. How could I miss that? Тое, што, ну, літаральна, на працягу гульні мы збіралі розныя нататкі, вось зараз гэтыя нататкі, ну, як, адны з тых нататак, якія мы бачылі, яны літаральна вось перад намі, мы чыталі іх, але, ну, як бы, сага нічога з гэтым не зрабіла, не гледзячы на тое, што падказкі былі перад намі. I never should have trusted these. Манускрипт. Ну, ўжо у нас дадаецца ўсяго. Усіх падвяла, не пачухала апошняга аленьку. Ну, вось, дарэчы, шкада з апошнім аленем. Я не вельмі упэўнены, дзе ён будзе, дзе яго прапусціў. Night Springs. Logan and David love that show. Their weekly ritual. Чытаць нататкі? Ну, яна ж не ў Слендермене, каб чытаць нататкі. Ну, во, глядзі, колькі нататкі манускрипта. Там чытаць. Так, у профайлінку мяне няма, складваем далей рэчы. Да поўная херня, я зараз тое, чым займаюся, гэта проста хаос нататак. Забрала Логана ад свайго таты. Я выкарыстала манускрипт, каб ну, па дапамогу сабе замест таго, каб рабіць сваю працу. Так. Так, я ігнаравала факт, што цёмная прысутнасць была ўплывала на Кейсі. Мы расставляем ўсё гэта. Это ўсё было галлюцинацыя, вось гэта. Так. It feels like I'm trapped in a nightmare. Stuck in an echo chamber with all my fears, my doubts, my insecurities. Это ўсё ўплывае на цябе. Так, а дзе рэальнасць? Это не вельмі важна. Гэта сапраўдна важны кавалак. Гэта ўсё выглядае... So obvious the Koskela brothers were behind the cult. Было відавочна, што Каскела былі часткай культа. Не, не было, неправда. I spent too much time away from Logan.
Logan. Логан, The horror добре. story used her. Нам потрібно знайти. I never should have left Casey at the hotel by himself. Це все твої жахи, але де реальна The інформація cult was ніяка? just the beginning of the spiral. Не хапай яшчэ нейкая кавалка. Гэта ўсё галюцынацыя, мы гэта ведаем, але дзе мне... Можа мне патрэбна яшчэ кавалку дадаваць. Nope, nope, nope. Так, что-нибудь. Так. Это ўсё яе праекцыя іх страхаў, але гэта ніяк не дапамагае. Давайте расставим. Мне падаецца, ну, я могу зараз памыляцца, але калі б я як распрацоўшчык рабіў нейкую штуку, каб змяніць, ну, па тыпу зрабіць момант, ад якога будзе змяняцца канцоўка гульні, то я бы зрабіў гэта ў гэтым моманце. Ну, па тыпу таго, як я расстаўляю гэтыя рэчы. Типу, што я выставляю на, ну, туды, а што не. Але гэта было бы занадта жорстка для гульца, таму што няма нейкага гаранта, што гэта рэальна спрацуе. Так. Ну, новага тут нічога не дадалося. Мне падаецца, я ўсё ж такі павінен усё выстаўляць туды. Папросту гісторыю далей. She's not dead. God damn it. Так. I hate this, but it's all true. I had tried to silence these thoughts. Focus on the case. But I can't escape them anymore. I'm drowning. I need a way out before I'm dragged under. Выход. Ось. О, бляха! Мать твою! My badge. Never should have taken this case. Дзе менш за ўсё чакаеш увогуле Scratch was небяспекі. too much for us. I should have made Casey stay behind. Яшчэ больш частак манускрыта. I'm not reading anymore. Профайлінг на сябе жа. Як выбрацца? No. There has to be a way out. I need a way out. Oh God. None of this is real. I've lost it. I'm not even here. The mind place isn't real. A case about supernatural darkness. I'm having a full-on psychotic break. I dragged Logan away to a tin can in Watery. She's dead because of me. There has to be a way out. Патрэбна, давай. Выціснуць нешта. It's over. There's no point trying. Everything is lost. There's no way out. No way to fix this. There's no way out. I'm stuck here forever. Just me and my past. My guilt. My mistakes. I'm not getting anywhere. I'm stuck. But this is my mind place. My mind. Everything I need is here. It has to be. Так. Oh! The lights. No. Блин. No. I'm not giving up. Focus, Saga. The answers I need are here somewhere.
Я вже I можу just скрити. have to look. О, ліхтарик. О, кава. Кава вирішає все. Saw this online and it made me think of you. Okay, what are you doing? Don't make a big deal out of it, Mom. No hugs, no hugs. Нові деталі. Нова думка. Куди б її причепити? Куди я можу її причепити? Треба вивести в некую кропку розважання, де яна не самый одаренный человек у свете, где она себе не, ну, катує этим. I'm not a perfect mom, but I'm doing my best. Logan was just being nice when she gave me that mug. I never deserved her. Я на автоматом такой, не-не-не-не, усё было дрянно. Там скрипты не могут изменять реальность. Так, не-не-не, давайте. Может быть, мы можем нечто еще забрать, заменить. Hey, Mom, I made you a charm bracelet for good luck. I made a matching one for me, so bring me back something cool from Washington. Я подарила бронзолетку мате. Это важно. Это как раз таки можно вытянуть про звета. А куда мне поставить это? It's not too late. I can still save them. No matter what I do, someone will get hurt. I don't know what to do. I'm afraid. I'm my own worst enemy. The fears in my head are stopping me from trying. From leaving. Яна пакрыху пачынае разумець, што гэта ўсё яе жа галава і спыняе з-за таго, што яна, ну, люцык. Таго, што яна гэта месца кантралюе і яна можа гэта змяняць. Гэта патрэбна перабароць сябе ў сваёй жа галаве. I am honored by this award. Thank you. While our agency must continue to improve, Сертифікат, што яна круты агент. pursuing the truth. Яна зараз можам вызначыць, што яна не такі дрэнны калега. Давайте, ты не такая не такі дрэнны I дэтэктыў, як can't ты let думаеш. this place make me question myself. I know what I'm doing. Idea what I'm doing. Патрэбна яшчэ, не хапае яшчэ. Оп, нотатка закрасла. Не видається, гэта баг? Гэта ж... А, не, гэта не баг, гэта все нормально, гэта яна стаіць просто. Thanks for pulling me out. You're really the best, Mom. Really. Ліст для маці. Okay. Talk soon. Ад яе маці ліст про то, яка яна, ну, як Логан насамрэч вельмі паважае яе. Але у нас уже про Логан няма момантаў. No. This is all real. I know it is. Це все реально. Оп. The FBI will kick me out. I'll have nothing. У сенсі FBI тебе викине, не викине. Stop blaming yourself, Anderson. A knife in the arm is just part of the job. If you're gonna keep fussing, you can get the hell out. But leave the whiskey. Угу. Яна дала Кейсі віскі, а калі ён трапіў у шпіталь, яму трапіў нож у руку. Ён сказаў, што... Casey himself told me that. Кейсі сам казаў, што праца і так складана і небяспечная. Fault. It is.
Яшчэ кавалак. Anderson, look, after Miranda left, it was, well, I was in a bad place. You dragging me to those dinners at your house with your family, it really, meant a lot. Thank you. Так, яна падтрымлівала яго, калі яму было дрэнна, яна падтрымала яго і прыводзіла да ну, сваю сям'ю на гэты самы на дні народжання. It's okay to be afraid. But I can't let this end here. I can't. I just want it to stop. Giving up won't make this stop. Logan needs me. Casey needs me. Так, я іх не падвяла, і я не збіраюся. У нас яшчэ ёсць час, каб гэта выправіць. Мы пераходзім на правільную думку. I'm so close. Як пакінуць The гэта dark месца? place wants me to hate myself. But I just need to get inside my own head. Так, выправіць сваю ж галаву. I've made mistakes. I'll make more. But I can do better. And I can start by leaving this room. I'm afraid it will hurt. But nothing will hurt more than not trying to save them. It will hurt. But I will fight. Угу. І просто пакінуць пакой, я так разумею, так? Перамогчы свої страхи. Trap me here. The only way to leave is facing it head on. Wake called it a nightmare. I need to dive into that nightmare and find a way back home. Право закрито. Виходимо. О, радіо. А, почекайте, як це? Перетворився у звичайне, ну, м'ясо розуму. Все, я навернувся у порядок. Я привела голову у свій порядок. Один застається. Оленька, я не ведаю, де апошні. І вже поздно, хутчэй за ўсё ў гульні. Saga, wake up. Вернуться додому. Вертання, 9 глава. Payphone was ringing. Телефон. Somehow I knew the call was for me. Я не ведал, што гэта я над сабе тэлефаную. Закрытая справа, але Нью-Йорк это ён ёсць, той, які бачыў Алан Вейк, але ён такі туманны і з дажджом. Блин, як жадаю даследаваць гэтае месца з боку гледжання сагі. Потому што ён зусім па-іншаму выглядае, просто за іншага фільтра, іншага трохі часу, яно настолькі было цёмнае кожны раз. Але зброю мне далі, мне по 12 патронаў далі, набоі ёсць. Hello? It's me again. You need to go to the statue of Parliament Tower Plaza. To make your ending come true, you will need what's inside the shoebox there. Угу. Почекайте, там був голос Алана Вейка. А, я зрозумів. The ending? A shoebox? Who is this? Гэта тэлефануе Сага і Алан Вейк, усе калі яны пішуць гісторыю разам. Сага і Алан Вейк ім тэлефануюць зараз, каб падказаць, як павінна разгарнуцца гісторыя. І ён таму сам сабе перад гэтым перадаў. О, чел.
Але дзе плаза? Я ж тут на гэтай плазе. Тут павінна быць скрыня. І ў гэтую скрыню Алан Уэйк паклаў гэты самы свой. Паклаў ліхтарык, які пераключае, забірае святло і аддае. Перад гэтым. І хутчэй за ўсё гэта была тая версія Алана Уэйка, якая спрабуе вывесці іх на канцоўку. Agent Anderson. Is that really you? Sorry, this place likes to play tricks. Sheriff Breaker? What happened to you? How did you end up in the dark place? I was brought here. Snatched away from the morgue by a man named Warland Dorr. Been trying to piece it together for... Well, it feels like a long time now. Як довго ти тут? Такий Warland Dorr. Who is this Dorr person? He's here. Somewhere. I've been seeing his face in my dreams for years. Він вже шмат гадоў This whole тут. thing is insane. Але він не губляє сен, ну, розуму. More than he seems. He's connected to all of this. Профайлинг, я могу залезть в голову Дора. I need to get to Parliament Tower Plaza. Do you have any idea where it is? This place, it's like trying to find your way around in a dream. I've been trying to map it, but it keeps looping, shifting. Like there are many versions stacked on top of each other. There is a page. Describes Dorr finding his way through this place. I tried to follow the steps, but no luck. Можна даць мне гэтую... Давайте залезем у голову Дора адразу, пакуль мы можам. Вось он, мистер Дор. Хто ты такі? A door that stands between two rooms is in both. A door that can lead anywhere is everywhere. That door is the center. He governs the currents of reality. With all the powers mixed up in this, it's hard to know who's playing who. Opening too many doors. This isn't important right now. I can look into it later. Яны прышпільна прыдумалі мульцісвет. Так, і містер Дор гэта чалавек, які мае, ён знаходзіцца адразу адначасова паўсюль, і ён як бы дзверы рэальна паміж праводзіць у аднаго месца ў іншае, проста паўсюль. The page describes him moving through the door. How can I do that? The dark place has many faces and many names. It is a mirror, reflecting all possible realities. The family of Doors have the power to shift between these realities, here and elsewhere. If I can find a way to navigate through this nightmare, maybe I can find a way to get back home. Харон. Ну, так. О, Люцик перелёг. Давайте, нам сторонка потрібна. Сторонку дай, будь ласка. Can I see that page, Tim? Of course. In fact, it's the page I tried to give you back in the morgue in Bright Falls. Ён з самого початку спробував нам її передати. Now that I think about it, maybe Dorr brought me here to keep you from reading it. Ага, ён наадварот спец... Блін, окей, цікаво. Дор не жадав, каб мы прачыталі яе. I'm gonna keep looking for Dorr. The closer I get, the closer I feel to waking up. I need to find the man behind the curtain. Warland Dorr walked across the rain-slicked tiles of Caldera Street Plaza. He stopped at the door to the construction yard. A poster for his talk show hung there. He stepped through, willing it to take him to Parliament Tower Plaza. I know what I need to do. Добре, я The door to літерально Parliament манускрипт Tower Plaza описую. was at the construction yard. Гэта месца замяніць на іншае, каб трапіць у Парламент Плазу. Цёмнае месца змяняецца, яно для стварання адразу шматлікіх месцаў, і мне патрэбна гэтая мясцовасць замяніць на патрэбную мне мясцовасць. І містер Дор просто прайшоў скрозь нешта такое. Скрозь гэты, скрозь постер. Warland Dorr прайшоў так, ішоў па маставой Кальдера Стріт. Дождь не выглядаў так, быццам бы дождь яго не кранае. Ён заўважыў, што яго крокі, хтось за яго крокамі нехта назіраў. Задакументаваў гісторыю. Ён дазволіў гэта. Але ў гэты раз
Толькі дзеля гэтага, каб прайсці, перадаць свайму, як гэта, нежадаючаму паслядоўніку, як гэта, паслядоўніку не па свайму жаданню, каб прачытаць у правільны час. Акіян, якім з'яўлялася цёмнае месца, прыняў выгляд Нью-Йорка, выцягнутага з розуму Алана Вейка. Так. Часткова дзеля таго, каб пісьменнік мог сам перасоўвацца па сваёй жа турме. Часткова з-за таго, каб катаваць яго, пакуль ён змагаўся і шукаў выхад адсюль. Дор не быў абмежаваны тымі правіламі, якім быў абмежаваны Вейк. Ён заходзіў і выходзіў, калі пажадаў, але зараз, пакуль зараз, Дор насалоджваўся фантазіяй пісьменніка. Толькі за мэты вядомы толькі яму. На канцы плазы ён спыніўся каля дзвярэй на будаўнічую, на пляцоўку для будаўніцтва, на яе. Постер яго шоу быў павешаны тут. Яшчэ адна частка фікцыі Вейка. Ён прайшоў скрозь яе, жадаючы, каб яна направіла яго на Парламент Тауэр Плаза. І вось так мы можам прайсці, проста па яго кроках паўтарыць. Добра, дзякую вялікі. Я магу яшчэ прафайлінг нейкі пераглядзець, там ёсць нешта? Не, не бачу. Справу, можа быць, дарэчы. Я нешта да сваёй справы гэтай не звяртаюся даўно. Усё яшчэ, у мяне шмат кавалкаў, якія нікуды не ідуць. Куды яны павінны потым пайсці? Яны мелі сэнс у тым моманце, калі яны былі. У мяне ўсё яшчэ ў справе не хапае шмат кавалкаў. Ну, там, калі паглядзець. Так, на гэта у мяне ўвогуле ні халеры няма. Блин, я жадаю так агледзець гэтую тэрыторыю, але я не разумею, што яна, як бы, сюжэтная поўнасцю. Я думаю, што тут даследавання ніякага няма. Верагоднасць таго, што тут аленьку знайду, гэта... Я зразумеў, усё. Далёка мы не адыдзем. Вось он, постеры. Давайте сюды. Мы таксама не абмежаваны правіламі Вейка, якімі ён сам себе абмяжоўвае. Мы можам стварыць сабе свае правілы, і гэта непрыемна будзе. Але глобальна мы можам рабіць, што пажадаем. Ну, і калі зразумеем, як гэты свет працуе, мы будзем ісці туды, куды пажадаем. І вось мы на Парламент Тауэр. Нам не патрэбна паўтараць складаныя шляхі і камбінацыі, перапісваць гісторыю, як Алан Вейк сам сабе стварыў нейкія абмежаванні. Так, набоі. Але набоі толькі для пісталета. I made it. I need to get up to the street and find that statue. Так, ресурсы ёсць. Это. Мне придется все. Так. О, каток. Поглядеть на его. Так. Набой только для пистолета. Ну, ресурсов больше, але ўсё яшчэ абмежавана. Дробовик. Дробовика самого нема. То бок у мяне ёсць набой для яго, але яго самого нема. Окей, добра. Enough already. Вось і Парламент Тауэр. Так само ёсць ценя. Ты сапраўдна? Не? Не сапраўдна. Ты? Это выглядае сапраўдна. Не, не сапраўдна.
There's the shoebox. The Клікер. clicker І куля, and яку some kind зробила of його bullet. жонка. Shining with light. How did the clicker get here from Washington? Мне от Юлька любить, коли спить лісани, ці люстерки витягують ці лапи на поверхні. Ну, люстерка вельми в розних місцях ляжить. Скриня апошнім часом нешта стала популярна, але не дивно, у якої вона популярна. Не зовсім зрозуміло. То бок, у скринці доволі горяча. І он буває час часу кладеться у яе, калі горяча. Конкретно я не розумію чому. Ось, калі холодно, наадварот. І он у яе не кладеться. Не розумію, короче. Ну, йому комфортно і добре. Клікер у нас. Але не клікер мы забирали. Алан Вейк клаў сюды, Эліс Вейк клала сюды не гэта. Я не разумею. Алан Вейк паклаў іншыя рэчы сюды. Мне таксама ў Парламент Тауэр патрэбна. Чыста тэхнічна мне не патрэбна ў Парламент Тауэр увогуле. Я просто як гулец ведаю. Так, добра. Я гулец ведаю, што ён без концов. А юмы. Ага, вот он. This story will eat you alive. Ну добра, цені ёсць. А ісці мне куды? У мяне шмат ліхтарика, да халеры. Падказкі, мне патрэбны падказкі. Телефон. Yes? Hello. You don't know me, but you need to listen. Hold on. How did you know the clicker would be there? This is important. Alan's lost. He doesn't have the ending. He needs your help to finish the story. How am I supposed to help him from here? Йому патрэбна канцоўка. Okay. I'm in the dark place. Wake is in Washington. I could talk to him in overlaps before. My mind place is more powerful than I ever knew. I can try to contact him. Паспрабаваць дасягнуць Вейка літаральна адсюль. Alan, we need to talk about the ending. Saga, what is this? My mind place. I've reached out to you like this before. But I understand more about it now. You see visions too. I used to think they were ideas, inspiration, but they're real. Just like this now. I try to use them to make the story come true. So this is coming from both of us. Maybe that's how we could communicate in the overlaps. We could use this to stop Scratch. First, I need the ending. Періодичний сеанс з тим, хто живий. Літеральне, ну, телепатія називається. Але у чому проблема? So there's a problem with the ending? I don't have the ending. It has to be perfect, but I don't have time to figure it out. I don't know what to do. Fuck. I'm so sorry. This whole thing is a fucking mess. I agree. But we can still figure this out. And what exactly does perfect mean? The elements of the ending need to come from the story's pre-existing parts. To make matters worse, this is a horror story. Ось, праблема, карацей, канцоўкі, якую спроба стварыць зараз ідзе канцоўкі, у іх канцоўкі няма. Але ты не можаш стварыць у гэтым, ну, правілы сусвета і мастацкіх правілаў гэтых, што ты не можаш проста з ніадкуль, ну, каб канцоўка была нармальнай, тебе патрэбна, каб яна складалася з кавалкаў гісторыі, які былі раней, з таго, што было дагэтуль.
І гэта гісторыя, хорар-гісторыя. А як мы ўжо абмяркоўвалі, ну, ўжо была размова Алана Вейка з сагай, у канцоўцы, калі звычайна ў хорар-гісторыі ёсць толькі, гэта я паўтараю слова гульні, слова гульні, не свае. У хорар-гісторыі павінна быць, ёсць толькі пачвары і ахвяры. Гэта сэнс хорар-гісторыя. Але калі дадаецца герой, усё складняецца. Таму што герой, калі нават ён перамагае, ён павінен ахвяраваць шмат чым. Настолькі, каб пакінуць яе, ну, па тыпу сумнай гісторыі. То бок кожны тэлефонны звонок, спірытычны сеанс проста без спірта, ты маеш рацыю. Так, хорар-гісторыя. You don't need to tell me this is a horror story. Right. The ending has to fit the genre if it's going to work. In a horror story, there are only victims and monsters. Вось зараз гэта размова паўтараецца з ім. There must be a way to bring a hero into the story. If there is a hero, they will ultimately pay a heavy price. Graveyard Keeper, папярэджваю, гэта расійская гульня. Так, Логан і Кейсі павінны выжыць. І якія кавалкі? Так, Логан і Кейсі павінны выжыць. Let the horror story take Logan and Casey. They were dragged into this. They need to survive. Non-negotiable. Not just them. We need to try to save everyone. I have an idea how to help Casey. He's a real person who I twisted into a character. He isn't my creation, so he isn't a suitable host for the Dark Presence. I can write that into the ending to drive that fucking thing out of it. Так. А змяніць жанр гісторыі мы можам ужо не. Гісторыя з самага пачатку была хорарам і была напісана яшчэ да таго, як Алан Вейк пачаў яе пісаць, то бок часткова яна ўжо існавала. І Алан Вейк ужо напісаў яе як бы да пэўнага, ну, да пэўнага памера ён яе ўжо напісаў, і даўно гэта гісторыя з'яўляецца хорарам, і таму яму патрэбна працягваць у тым жа стылі, каб гэта заставалася кананічным, як бы гісторыя не развалівалася. Ён яшчэ такі момант сказаў, гэта вельмі важна для разумення сусвета, таму што дагэтуль была блытаніна з гэтым. Вейк сказаў, што Алекс Кейсі гэта сапраўдны чалавек, якога ён упісаў у свае гісторыі. Ён не створаны ім з самага пачатку. То бок Алекс Кейсі рэальна ёсць такі. І гэта важна. Гэта важна, таму што такім чынам Вейк можна дастаць, карацей, цёмную прысутнасць з Вейка, проста раздзяліць іх як бы назад. Яго можна выратаваць. So the ending has to be earned, set up by the story. You can't build a case without supporting evidence. That's the only way to make it stick. Так, каб гісторыя не развалілася, патрэбна выкарыстоўваць толькі тыя кавалкі, якія былі дагэтуль. Well, if the ending has to fit the story, this is how I see it. Return is a story about a story that comes true. And I'm a character in the story. Not just a character. The hero. Okay, a hero. In any case, I've been through hell to be here. And this is my life. It feels earned to me that I rise above the story and be there to create the ending. Yes. That's what we're doing. Here, now. We're figuring out the ending I need to write. Сага прагаворвае гэта, што па тыпу я прайшла праз пекла, каб трапіць сюды, і я ўжо адчуваю, што я зарабіла на тое, каб стаць вышэй за гісторыю і выправіць усё па тыпу. This isn't Scratch's ending. But this isn't your ending either. This is our ending. You aren't the only one deciding these things anymore. You're right. I can't do this alone. Every time I write, things only get worse. You beat this thing back in 2010, Alan. And here you are doing the same again. You're a hero too. We're in this together. Then let's bring it home.
На контом миркой, на контом, что цена повинна быть выплачена. The ending will have to be dark, no matter what. The more people we save, the greater the cost, and the hero must pay the price. One of the heroes. The scales always need to balance. Fuck it. Let's go with this. Are you sure? There's no time for anything better. Scratch could be here any second. Then that's our ending. I have the clicker. I'll find a way to get it to you. And I'll get the pages down. See you on the other side. Добре, у їх є плани, як мінімум. І він напише історію, у її є клікер, вони можуть замкнути цю історію. Питання, що робити? Якби, ну, запланували добре, чудовно. I need to retrace my steps back to Caldera Street Plaza. I arrived in the dark place through the fountain. Maybe I can leave that way too. Прости, скрозь фонтан. Але мені потрібно тоді на станцію метро пройти і со станції метро вийти на те саме. Назад у фонтан. Caldera Plaza is back through the subway. А ё-моё. Це заправдно, так? Ні, це не заправдно. А ось ти за тобою заправдно, так? І ти не заправдно, ё-моё. Ага, спалились? Две штуки. А, блин. Где ты там? Я хочу быть задебли. Да, блин. Мудак. Телепортуючийся мудак. Лечення амаль ніякого нема на вас. Ждончик, у мне бесплатно. Агентов ФБР бесплатно. Это. Так. Нема лячення, ви ж там. Ну давайте використаємо для роз'їм. Все равно нема будеш можливості хоча все скористатися нічим таким. Есть. Набої тільки і ліхтарик у нас є. І трохи для дубальтовки, але дубальтовки саме нема. Сколько это? Я могу про это пройти? Добро. Ей! Очилка. Alan? Saga, I finished it. The ending we talked about. I have the clicker and the bullet of light. Let's do this. I have to be the one to do it. I feel like I've always been on this journey. Okay. It must end here. This darkness. What lies under the surface now shifts. A play of shadows catching my eye, thrusting my face into the water. He's here. It's shockingly cold, past the mirror of the surface. And I will see. Casey? The end. Scratch! Bell! A white, searing light of truth that for a flash pierces the shadows and reveals the hidden horror. And in that moment of silence, the whispered message
finally heard. Come on, you motherfucker! Come on! Come on! What if there's nothing waiting to be revealed? The play of shadows fool us all, subterfuge to get our price of admission. Darkness not as a monster, but as emptiness. We're none the wiser. No answers, no truths. The hero turns to look inside, is destroyed by what he sees, and is redeemed. Saga said we're both heroes. I'll pay that price. So will she. We are here to kill the monster. I pray nothing comes after this. Nothing but sleep. This is how we win. Is it too easy? What if this is still the dark place? Another dream to wake up from, always coming back to the beginning. The memory of what came before burned away by this terrible realization. Maybe it's a mercy, forgetting. To know nothing when we loop around, back to the... Is it over? Anderson? Окей. Нас покинули без отказа. Яшчэ чука ў канцы, блин, разламала. Чукі, блин, халера. Ух. Карацей, глядзіце, як бы канцоўка ёсць, але ў той жа момант яна не дае, яна пакідае ўжо той момант неадказанасці. Так? Мы не ведаем, яны ў рэальным сусвеце. Гэта літаральна вельмі нагадвае, мы Inception абмяркоўвалі ў пэўны момант. І гэта вось яно, на мой погляд. Атрымліваецца, што мы не ведаем, яны выбраліся альбо не. Ці выправілі яны гісторыю ці не. Што гэта было? У яе была куля святла, так? У яе была кула святла, якую зрабіла яго жонка, так? Яна зрабіла яе фота, так? Гэтае фото было пакладзена ў скрыню, і, па-мойму, клікер таксама было фото. Дакладна. Ён, па-мойму, фатаграфіі паклаў у скрыню. І яна забрала іх уже як рэальныя аб'екты тут, у цёмным месцы. Ну, у сябе канкрэтна. І атрымліваецца, яна выкарыстала іх, каб перамагчы цёмную прысутнасць. Праблема ў тым, што цёмная прысутнасць перабралася з Алекса Кейсі назад у Алана Вейка, таму што Алекс Кейсі не падыходзячы персанаж для яе знаходжання. І яны як бы замацавалі гэтую гісторыю, гэты момант. Яна стрэліла у Алана Вейка і забіла Алана Вейка. І гэта і была яго цана, якую ён заплаціў. Вось. Праблема толькі ў адным. Яны не ведаюць. У самы момант Алан Вейк, апошні момант, Алан Вейк кажа, што у апошні момант яму прыходзіць у галаву, а што калі гэта і ёсць яшчэ адна пастка цёмнай, па тыпу штука, усё яшчэ працяг кашмару. Што калі гэта нічога не змяніла? І потым Сага ў апошні момант тэлефануе, спрабуе тэлефанавацца да свайго мужа, хутчэй за ўсё, альбо да Логан, каб даведацца, ці ўсё ў парадку. Таму што калі у іх атрымалася, яны перамаглі, яны, па-першае, выбраліся, па-другое, гісторыя, сусед змяніўся назад на нармальнае. Але гэтага адказу нам не даюць. А дзе Одын і Тор? Вось, дарэчы, шкада, што на іх забылі. Яны павінны былі быць... Яны ж пашлі за ёй, каб яе ратаваць. І іх не было потым увогуле. У новай гульне плюс будзе адказ. Knights of the Light, дзякуй вялікі, але ці сапраўды? Гэта не жарт? Патрэбна New Game Plus прайсці, каб зразумець, так? У Inception пад канец не ўзнікала пытання, што гэта на халеру было. Узнікала, але, ведаеце, некаторыя гісторыі проста не скончваюцца, у іх няма канцоўкі. Ідзе адказы, а працяг не плануецца пакуль. Калі верыць Night of the Light, то нам трэба New Game Plus для гэтага.
Бо калі нам патрэбны New Game Plus, я просто не разлічваў на стрымах яшчэ рабіць адзін праход Алана Вейка. Вось. Самастойна я хутчэй за ўсё просто не адолею, ну, там даволі доўга, так? Але, магчыма, нам патрэбны New Game Plus, каб разабрацца ў апошніх пытаннях. Ну, калі гэта сапраўды так. Я яшчэ пагуглю, якія, ну, ці ёсць адказы на сам... Ну, ці праўда гэта? Ці сапраўды там ёсць адказы нейкія? Ну, ось. Таму што калі яны ёсць, іх трэба шукаць. Ну, я ожидаю іх знайсці. Калі іх, ну, няма, то як бы зачым я палюю тады? Так, давайте просто паскорым. Оп, чакайце-ка. Сцена пасля тытраў. This part is just for you. After the haunting started, I got in touch with an organization that was still looking into what happened in Bright Falls. I went to their offices and something happened there. After I got home, I could suddenly remember everything. I remembered being trapped inside that lake. A dark ocean with echoes of myself, my fears, my photos. Inside a dark tide of madness, the same events and images looping again and again. And then I saw a light. Your light. You dove in just as I swam out. You never drowned. And you're still there reaching out. That is what the haunting is. I can see you because I've been there too. I chose to come back to the dark place. That is why I put on this exhibition. I had to mislead you so that I could get you to where you needed to be. The only way out of your loop is destruction or ascension, light or dark. And we've covered the destruction part many times over. And we're getting to the ascension bit by bit. Time means nothing here. You'll still need to go through the loop. But I will keep showing you the images you need to see. The light you need to see. Until you're ready. Alan, I think we're getting close. It's not a loop. It's a spiral. Вау. Глядзіце, яго жонка, ну, яго жонка, там вось гэты момант, я вот прагаварыў гэта, але я на гэта забыўся. Памятаеце, ён бачыў жонку у цёмным месцы, ну, не ў цёмным месцы нават, калі ён пакой пісьменніка ішоў. На Age of Mythology 2 Retold адправіцца 1000 і на псіканаўтаў другіх адправіцца 900. Дзякую, вялікі цмок. Сюжэт выглядае як ліхаманкавыя мары, але, здаецца, так і планавалася. Тут ёсць, чым бліжэй мы да канца, тым больш штукі складваюцца, яна мае сэнс. Ну, па тыпу гісторыі, не гледзячы на тое, што яна як бы вар'яцкая, але ўсё роўна яна мае сэнс у агуле. І яна даволі простая, калі задумацца насамрэч. Дэталі складаныя, ну, то бок дэталі дрэнна стыкуюцца, але, ну, таму што проста яны у бясконцы на простыя мелкія пытанні адказваюць складана, на агульныя пытанні адказваюць прасцей. Глядзіце, яго жонка знаходзіцца ў цёмным месцы зараз. Яго жонка прыдумала план. Яна адпраўляецца ў цёмнае месца, яна схадзіла ў бюро кантролю, яна ўзгадала ўсё, што адбывалася ў цёмным месцы. Яна падманула свайго жа, ну, яна падманула Алана Вейка на той, каб ён падумаў, што яна загінула. Насамрэч, яна адправілася ў цёмнае месца, каб выпкнуць яго адтуль. То бок Алан Вейк зараз выбраўся толькі дзякуючы таму, што яна выбралася. І яна выкінула яго з цёмнага месца таму, што ён спрабаваў ісці, як яна пісала, у цябе з тваёй гісторыі ёсць толькі два выхада: шлях разбурэння і шлях узнясення. І шлях разбурэння мы ўжо спрабавалі шмат разоў. Вельмі шмат разоў. Таму ў гэты раз, ну, мы пакрыху набліжаемся, зараз мы пакрыху набліжаемся да шляха ўзнясення. Яна спрабуе змяніць... Алан Вейк павінен змяніць свой падыход да ўсяго
каб ён мог увогуле выправіць гэтую гісторыю на такую, ну не просто перапісваць і перапісваць, альбо разбураць гэтую гісторыю. Ён павінен зрабіць так, каб, скажем так, гэта стала добрай гісторыяй для ўсіх, я так разумею. Ну вось, пытанне яшчэ, але ў яго выпадку гісторыю патрэбна паўтарыць. Ну, бо тыпу яму патрэбна ўсё яшчэ, яны ўсё яшчэ як бы паўтараюць гэтую пятлю, у якой яна выбралася, і ён павінен адправіцца за ёй, каб выпусціць яе, і ў выніку паўтарыць гэта ўсё па новай. Чаго мы дасягнулі за гульню, Alan Wake зразумеў больш. Дасягненне ў гэтай пятле гэта тое, што Alan Wake, скажем так, не, ну, мае надзею. Яго жонка таксама мае надзею. Цікава, колькі разоў паўтарылася гэтая пятля. Ну, таму што ёсць верагоднасць, што гэта не першы раз паўтараецца яна, калі ён выбіраецца і яго назад закідвае назад. Ну, па тыпу, яны проста вось так змяняюцца. Людзі прачнуўся. Там няма сцэны пасля тытраў? Вельмі доўгія тытры. Падзякі. Проста вось гігантская колькасць падзяк. Гучыць не густа, а для такой доўгой гульні проста зразумець. Не густа? Не, гэта важная штука. Ну, па тыпу, гэта зрабіла не канец гісторыі. Гэта апошнія словы, гэта зрабіла якраз такі, што гэта сярэдзіна гісторыі. Вось, ну, апошняя сцэна, яна зрабіла не канцоўку Алана Вейка другого, яна зрабіла Алана Вейка другого як сярэдзіну гісторыі. Герой, стандартны сюжэтны ход, герой павінен нешта перадолець, змяніць у сябе. Якая песенка, а? Окей. Яшчэ далей паехалі тытры. Герой павінен перадолець нешта альбо ворага, альбо сябе, ну, па тыпу перамагчы гэта, і потым толькі ідзе канцоўка. Потым ідзе канцоўка, для чаго гэта ўсё. Тады я гэта гучыць як веду. Не, без гэтага, ну, значэння нема сэнсу ў канцоўцы. Это по типу, калі выкінуць эту сярэдзіну, то атрымліваецца, што... О! Блин, я пропусціў, што там было. Яшчэ? Пачакайце, яно зноў? Гульня, я зразумеў. Гульня паўтараецца, так? Не? Гэта тыя ж самыя... Не, гэта не могуць быць тыя ж самыя тытры. Не, гэта проста тытры раздзелены на некалькі кавалкаў. Это потом, ну, арка, гэта сюжэтная арка скончылась. То бок гэта не... Гэта не ўзяло... Блин, реально. The Final Draft. Што гэта? Апошні драфт. Гэта реально мне патрэбна гэта самае? Я давайте зноў нормал. Это пачне гісторыю спачатку, так я разумею. Гэта ёсць не Game Plus. Back to the beginning, with the memory of the past loop already fading fast. But while it lingers, I know there's hope. Не, гэта ёсць працяг гульні. This is a spiral.
Мені треба? Треба. A fictional poet once said, "Beyond the shadow you settle for, there is a miracle illuminated. I will not settle for a shadow. I'll find the miracle through the night." Не, ну пакуль гэта ўсё поўнасцю паўтара як было. It's not just victims and monsters. А не, почекай, I've гэта seen інше other слово. heroes as well. Угу. We can find our way through the darkness. We will break through the surface. We will emerge into the light. Это інший початок, это інше слово. Сцена та ж сама, слово інше. Апошняя раненька не палажна. Вось я не ведаю, як шмат пераносяцца ў New Game Plus. Мне просто ўжо скончваць. Зараз уже і так задрымаліся. Ну. Мне падаецца, альбо святлей стала, альбо у мяне зараз... А, ну я ж тады зразумеў, я ж тады гуляў з гэтым самым. Ну, святло было вельмі. Я падвышаў усё ў гульні яскравасць, і зараз яно можа быць занадта нават светлае. Бо тады літаральна просто цемень бясконцая была. Давайте пачатак трошки пройдем. Ось яны двое, якія знайшлі Найтингейла ў пачатку. Середу паглядзім. Да я вось гэта... Ну, я просто не чакаў, што мне прыйдзецца яшчэ раз гульню праходзіць, каб зразумець до конца, ну, па-тыпу, сабраць кавалкі. У мяне вялікія сумневы, што мне хочацца вось па-тыпу прайсці, там што яна даволі доўгая ж, ну, гэта нармальна так адзін. Пры гэтым, як бы прасцей праходзіць у заклёп, па-тыпу, узяць там сабе дзень і сядзець, просто праходзіць і праходзіць, як мага хутчэй. Ось, ну, таму што зараз я ўжо не буду там... Буду паўтараць усё настолькі падрабязна, як рабіў папярэдні раз, і я буду ведаць, куды бегчы. Так, можна спрынтавацца. Далі нарэшце магчымасць. Вось мы выйшлі за дрэва, і ў выніку мы пакінулі гэты рытуал. Вось там, дзе яго заб'юць. Літаральна мы ведаем вось гэта каля гэтага доміка. Культысты. Якія яго заб'юць, каб ён не вярнуўся. Ён вярнуўшыся ўжо, забраны. Вось Найтингейл, за яком мы гуляем. Потым мы ўжо будзем забіваць яго ж, таму што зараз ён пачвара. Ён проста для сябе бачыце гэта ўсё трошкі па-іншаму. Я тут магу? Не. А, вось, ну, выходжу до доміка. Зараз мы з культыстамі сустрэнемся. Літаральна братка Скела, до речі, ось гэты культыст. Які.
І зараз раптоўна гісторыя пачнецца за сагу, і цікава, яна ведае пра пятлю? А тыпу, яна ведае канкрэтна? Для яе гісторыя змянілася? Hey, kiddo. How are you? I'm good, Mom. How are you? This trip might take a little longer than I thought. I'm sorry I've been gone so much lately, Logan. Oh my god, Mom, it's not your fault people get all murdery. What happened? Just work stuff. Right. Well, Dad and I are just watching the latest episode of Night Springs here. Mom, it's so good. No spoilers! I'll let you get back to the show. You were supposed to wait and watch with me. I love you both. This is what happens when you go on work trips, Mom. Love you too. And say hi to Casey. Tell him to stop brooding so much. Logan? I will. Bye, kiddo. Оп, жест кави. Logan thinks you should try cheering up. Snarky kid. Wonder where she gets that from. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. Я не ведаю. Glad you're on this case with me, Anderson. It's right up your alley. You should take lead. Think of me as the backup. Okay. Any words of advice? Nothing that would cheer anyone up. Here we are, Cauldron Lake. Time to get to work. A deputy was supposed to be here to show us to the crime scene. There's the car. Мне падаецца, Night of the Lion тебе заскаміўнае перапраходжанне. Мне падаецца, пачатак быў іншы. Ну, по типу, камент у пачатку, самы пачатак, гэта галава аленя, Alan Wake не гэта казаў у пачатку. Калі ён увогуле там казаў нешта. Я не памятаю. По-моему, Alan Wake нешта пра цёмнае возера там гнаў і по типу людзей мон пачвар там вось гэта ўсё там вельмі глыбока неяк кудысьці лес у задніцу. Вось, але трэба пераглядзець на Ютубе. Ну, на Ютубе можна паглядзець. Так, я параўнаю. Я пакуль тут ужо розніцы не будзе. І я думаю, што я даволі доўга не будзе, калі я так разумею, што калі розніца і будзе, можа быць у Алана Вейка у яго сегментах, то бок гэта з большых можа трэць гульні. Вось, так што у любым выпадку на сёння скончваю. Я яшчэ перагляджу моманты, паспрабую паглядзець ці пагугліць у інтэрнэце, ці ёсць ли розніца у гэтым самым насамрэч у New Game Plus і сюжэтна, ну просто бесспойлерная по тыпу ёсць ці не ёсць і наколькі важныя. Вось, мы пра іх даведаемся, калі яны сур'ёзныя, то мы будзем перапраходзіць Алана Вейка. Калі яны не сур'ёзныя, то ў сераду будзем гуляць вось нешта новае. Ну, паглядзім. Можа быць, перапынак на мелкае нешта пагуляем. Ось, некаторы час, а потым на нешта больш вялікае зноў пераключымся. Заўтра у нас Hollow Knight. Для тых, хто прапусціў, заўтра мы будзем гуляць у Hollow Knight, працягваць далей. Гэта гульня зноў перамагла. Мы перакручвалі рулетку ў нядзелю, бо была, ну, з Blade of Darkness Пурбай паспытаў, каб замяніць яе на іншую гульню, ну, по типу, што не зможа паглядзець Blade of Darkness, і я вырашыў, што, ў прынцыпе, у мяне яшчэ час ёсць падрыхтаваць іншую гульню, і выпаў Hollow Knight. І дзедоў знойдзем. Вось мне цікава, што з дзедамі, таму што яны сказалі, прайшлі яе ратаваць, і так і не з'явіліся нават у гісторыі. І не проста ж так яны дадалі гэты момант, калі яны заходзяць туды. 100% ну не можа быць такога. Вось. Цікава, ну, і мне ёсць яшчэ адна тэорыя.
Але зноў жа гэта залежыць ад таго, ці зменіць яны некаторыя сцэны ў гульне, таму што можна зрабіць вельмі цікавы стваральнікі могуць зрабіць вельмі кайфовы прыкалдэс. Што калі агент ФБР зараз яна знаходзіцца ў цёмным месцы, мы ставіліся да таго, што Alan Wake закрыты ў цёмным месцы, а яна знаходзіцца звонку. А што калі наадварот зараз? Што калі наадварот? Што калі Alan Wake зараз знаходзіцца якраз такі ў рэальным сусвеце, выбраўся, яму жонка дапамагла, а ён зараз спрабуе выправіць гісторыю сагі ў цёмным месцы. Яны выпалі на сцэну мюзікла. Можа быць, яны трапілі на сцэну мюзікла, але ж і ўсё. Ну, тады неяк яны пайшлі сагу ратаваць, а ў выніку мюзікл сыгралі. Ну, што такое? А што калі яны не ў возера ў відэагульне? Ну, такое было. Дарэчы, ўжо такая штука пракідвалася ў гульне адзін раз. Ладненько, давайте я вас буду перадаваць далей. Пойдзем, да, паглядзім, каго у нас там ёсць. У нас ёсць Ватафак, а ён якраз гуляю Clair Obscur. Clair Obscur ачмурэнная. У нядзелю мы пагулялі. Мне вельмі спадабалася. Я бы яе, можа, нават бы ўзяў на праходжанне. Але пры гэтым, як бы людзі ўжо гуляюць у Clair Obscur, людзі ўжо гуляюць у Oblivion, а Blueprints я не бачыў, каб людзі гулялі. Хацелася б самому паспрабаваць. Так, перадаю вас туды. Гэта для тых, хто не знаём. Clair Obscur раптоўна вельмі файная JRPG. Ніхто яе, ну, як бы яе чакалі, але яна не той, каб суперпапулярна там разышлася. І зараз, нягледзячы на то, што яна выйшла амаль у той жа дзень, што Oblivion, яна зараз прыцягвае вельмі шмат увагі. І гэта зноў жа ў жанры, як бы, гэта адна і тая ж аўдыторыя РПГшная, як бы, цягнецца да яе. Таму гэта ачмурэныя рэзультаты яна паказвае. Я думаю, што яна як мінімум возьме намінацыю на гульню года. Не думаю, што яна возьме гульню года, але думаю, што намінацыю яна дакладна возьме. Добренька. Добрага вам дня. Мы пабачымся з вамі заўтра.